ну, хачу займацца крэмнем. У мяне там каля дома было крэмня шмат. Жанчынка пад'ехала такая, кажа: "А што вы тут знаходзіце?" Я кажу: "Крамяні". Яна кажа: "Так яны ж на полі валяюцца". Так? Ты падымаеш іх сам, ты так: "Вау, ну да, все, пытанні у тебя зніклі адразу". Біўні ці нейкія косткі мамантаў з юравічаў. Ты ж прыехаў і што першым зрабіў? Ты ўзяў у рукі вядро і пачаў выносіць. Так. І, дарэчы, пад Белазёрскам таксама знаходзілі матэрыялы. Спадзяюся, стада мамантаў. Ну, 400 тысяч гадоў. Глядзі, мы з табой сядзім зараз на слоі, узрост которого 400 тысяч гадоў. Што самае ўжо каштоўнае вы тут адкапалі? В першым жа квадраце знайшлі парэшткі чалавека. Мне падаецца, зараз недзе градусаў 3-4 градусы. Так, Мы сидзім холодно. просто у зямлі на раскопе. Это як дэтэктыў. Ты прыходзіш і пачынаеш высвятляць, а хто ж з'яўляецца забойцам. І я не думаю, што гэта самае цікавае ў археалогіі шукаць камяні. Любы кіпіш, як кажуць, пагналі. Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст Нататнік Бай, і сёння мы прыехалі ў Агова і сядзім літаральна на артефактах у раскопе. І мы сёння будзем размаўляць пра вельмі складаную тэму, насамрэч, ну, як мінімум для мяне. А ў госці мы прыехалі да археолага, навуковага супрацоўніка Інстытута гісторыі НАН Беларусі Александра Вашанова. Усім прывітанне. Прывітанне яшчэ раз. Мы тут ужо размаўляем так доўга. Агулам я таксама скажу, што мы трошкі знаёмыя, таму што мы даўно так атрымалася, што былі на адной таксама экспедыцыі ў Білэйскай пушчы, кампалі. Я памятаю, што... Гэта быў помнік Камянюкі 2. Такі вядомы помнік, зараз ужо вядомы ў археалагічнай навуцы сярод пушчанскай групы помнікаў, так. Гэта там недзе прыкладна ў гэтых месцах і зараз гэты музей археалагічны. Так. Менавіта вось ён і пабудаваны вакол, ну, Камянюкі 2 не з'яўляюцца як бы цэнтравым помнікам, так, але ўсё як бы будуецца вакол яго. То бок я, можна сказаць, пачынальнік археалагічнага музея. Всё, клас. Я просто памятаю, адну гісторыю адтуль я распавяду цікавую. Я просто памятаю, што самае галоўнае, што мы маглі там адшукаць і што шукалі, гэта наканечнікі стралы. Гэта лічылася самым каштоўным, што можна там адкапаць. І хто знаходзіў наканечнік стралы крамянёвай, той атрымліваў банку згушчанага малака. Вось гэта у нас такое было. Так, я памятаю, гэта такая завядёнка, которая перыядычна у экспедыцыях здараецца, калі за самыя каштоўныя артефакты з мэтай зацікавіць студэнтаў, зацікавіць дзяцей, напрыклад, которые перыядычна таксама удзельнічаюць у археалагічных даследаваннях, зацікавіць, каб яны знаходзілі менавіта гэтыя рэчы, бо для іх таксама як бы, ну, не заўжды згушчонка, там могуць шакаладкі быць, там што заўгодна, да? І такая практыка сярод археолагаў ёсць, бо гэта дадатковая цікавостка, дадатковы стымул знаходзіць рэчы. І галоўнае не піхаць іх у кішэні, вось, бо такое таксама здараецца, асабліва калі дзеці прыязджаюць на даследаванне, то пасля можна з кішэню натрэсці яшчэ там з торбу розных рэчаў. І вось каб яны гэтага не рабілі, ты так іх зацікаўліваеш, кажаш трэба, і вось яны знаходзяць і кажуць: "Вау, я знайшоў, я малайчынка". Ну, это нейкая такая сістэма пахвалення. Ну, адным словам, каб дзеці, студэнты больш увагі надавалі таму, што яны знаходзяць. Вось это правільна. Ну, я просто там памятаю, якраз ты кажаш, што ў кішэні, я памятаю, што я знайшоў, як я падумаў, што наканечнік стралы паказаў, сказалі, што ну не хутчэй за ўсё нейкі там сашчэп, ці як ён называецца, але ну, вельмі падобна была. І я яе забраў дадому, вядома. Вось, яна доўга ляжала, і мне нават зараз стала цікава, дзе яна цяпер, таму што яна была ў стале старым маім дзіцячым, яшчэ што ў школе я хадзіў, і, яго, хутчэй за ўсё ўжо выкінулі, і ўжо шкада стала. Вось так, артефакты губляюцца. Але я спадзяюся, што гэта сапраўды было не, таму што я паказваў вам, вы сказалі, што гэта не. Вось. Так, я думаю, што не. Калі паказваю, то дакладна не. Фу, всё, то я ўжо так перажываў ўжо ўсё жыццё. Я з чаго хацеў распачаць, і наогул я пытаю заўсёды, чаму ты стаў археолагам? Гэта такая мара дзяцінства, ведаеш, я хачу стаць касманаўтам, а я хачу там нешта выкопваць нейкія скарбы, я не ведаю, адкуль? Ну, слухай, пытанне цікавае, праўда, і я сам сабе яго задаваў не адзін раз, да, бо гэта, ну, гэта праўда цікава, да, як чалавек прыходзіць да археалогіі. Ці гэта дзіцячая мара нейкая, ці гэта
человек, который натхняе і кажа, што ну, ты класны, давай, у тебя атрымаецца, і ты такі, вау, можа быць. У мяне ўсё было, калі яшчэ вучыўся ў школе, я, канечне, захапляўся гісторыяй. Ну, нешта ведаў, ездзіў на алімпіяды, так, трапляў на рэспубліканскую алімпіяду, і у мяне заўжды была ідэя, ну, чамусьці такая ідэя фікс у галаве, што трэба трапіць у БДУ. У Мінск. Сам я родом з Бялынічы. Так. Для мяне это было так, ведаеш, як такая нейкая ідэя фікс, я мушу, да, чамусьці, хаця пад бокам шмат універсітэтаў, вось, але вот хацелася кудысьці далей ад дома. І я паступіў, сапраўды паступіў, але атрымалася так, што я паступіў не на гісторыю, на гістфак, але на архівы. Я не памятаю, там, падаецца, не хапала ці то бала, ці то што там, ну, бо ў тыя часы там быў сапраўды конкурс досыць сур'ёзны, і там былі праблемы, але трапіў на бюджэт. Ну, мне сказалі, вот, выбірай музеі і архівы, да, на гісторыю, на жаль, не хапае, але, можа быць, архівы музеі, я так нешта падумаў, думаю, хай сабе будуць архівы. Трапіў на архівы, і я не памятаю, як называецца, архівазнаўства, падаецца, да, аддзяленне архівазнаўства, і ўсё, я пайшоў, і першы курс мой быў такім гістарычным, таму што першы курс на той момант гэта ўсё ж такі нейкія агульныя праграмы, калі гісторыкі, музеязнаўцы, архівісты, яны ўсе вучацца разам, праходзяць тыя самыя прадметы, а пасля, там, падаецца, у другім семестры там пачынаецца нейкае такое крышку аддаленне. Вось. І першае, што я зрабіў, я пайшоў на кафедру археалогіі, бо як бы мне была такая ў галаве думка, што вот археалогія — это тое, што я хачу, чым бы я хацеў займацца. Это як бы, ну, такая мэта была, пэўна. Чаму? Таму што на вёсцы, ну, у мяне такая досыць старажытная вёска, я заўжды там бабуля там манеткі паказвала, которые знаходзіла, там побач з вёскай ёсць гарадзішчы, которые я там уціхаря ездзіў, глядзеў, вау, думаю, класна, да? То бишь, вот так. Але галоўнае, ніякага Індіяна Джонса не было, который мяне натхніў. Тут як бы ўсё мясцовае, рэгіянальнае, вот я глядзеў, мне падабалася, імкнуўся да гэтага, і вось я трапіў на архівазнаўства, пайшоў на кафедру археалогіі, бо на першым курсе тады можна было, зараз не ведаю, але раней можна было выбіраць любую кафедру. З другого курса ты ўжо замацоўваўся канкрэтна за канкрэтнай кафедрай. Вось, і я пайшоў на кафедру археалогіі, там паразмаўляў, пытаюся, як, што, вот, і вось, ну, не буду называць прозвішча, вось, але мне так кажуць, все просто, кажу, бярэш адну кніжку, другую, третью, спісваеш, ну, пішаш тое, што трэба. Ну, так яно і працуе, канешне, да, для студэнтаў. Але я так нешта пасядзеў, думаю, да, ну, што-то не моя эта фігня нейкая. Вот, ну, не тое ж, археалогія падабалася, да, але я так, нет, я так не хачу. Вот, і я пайшоў на кафедру гісторыі старажытнага свету. Вось. Але пры гэтым пайшоў і ў археалагічны гурток, который у той момант ужо працаваў. На кафедры гісторыі старажытнага свету я, як звычайны малады чалавек з правінцыі, думаю, ну, егіпталогія, это яно блізка да археалогіі. Думаю, чаму б не заняцца? Ну, так, старажытны Егіпет. Вось, я пайшоў, сказалі, окей, давай, далі тэму. І я пачаў займацца гэтым. У той момант у нас былі выкладчыкі, которые, ну, некаторыя засталіся, да, але былі выкладчыкі, которые ведалі старажытна-егіпецкую мову. І я запісаўся на гэтыя, ну, не курсы, а вось менавіта на выкладанне, так, там пасля факультатыўна мы займаліся. Мая калежанка, дарэчы, абараніла пасля ўжо зараз абараніла дысертацыю па старажытным Егіпце. Это офігенна. Беларусь і старажытны Егіпет. Это, ну, просто, ну, неможливо, як бы, звязаць гэтыя два рэгіёны, две тэмы, але так атрымалася. Вось. І 3 гады я займаўся старажытна-егіпецкай мовай, так, вучыў нешта там. Канешне, я ўжо не памятаю, правда, нічога, да. Ну, я сістэму разумею, як это працуе, але не памятаю, як там, што это трэба наново падымаць, і, як бы, я думаю, што навряд ці это ўжо атрымаецца, але тады это для мяне было просто такім вот штуршком, што вот можна займацца. І менавіта на гэтай кафедры мне паказалі, як можна займацца навукай. А пасля здарыўся мой першы выезд. Першы выезд быў летам, это быў жнівень, мы паехалі
І ведаеш, так нешта спадабалася, так мы капалі, там усё это новае. І это быў, дарэчы, это быў каменны век. Это быў каменны век, там быў выезд такі незвычайны у нас, бо былі ўжо людзі, которые там крышку дасведчаныя, которые ўжо там на другім курсе вучыліся, которые тое сё і ведалі, прайшлі практыку археалагічную. І я такі чалавечак, который, ну, да гэтага дакранаецца ўпершыню. Было так з аднаго боку крышку складана, але, ну, мне падаецца, што я так не хутенька ўпісаўся ў ўсю эту тусу археалагічную. Вось. І пасля гэтай, дарэчы, былі працы, которые былі звязаны з аднаўленнем Аўгустоўскага канала на Гарадзеншчыне. Это як бы такія досыць буйныя працы, там вельмі шмат помнікаў было, вельмі шмат цікавостак, і вось мы працавалі. І быў асенні выезд, якраз такі тым самым годам. Вось мы паехалі, і ў нейкі момант да мяне падышоў Віктор Степанович зноў і кажа: слухай, можа быць, ты б на кафедру археалогіі перавёўся, да? Вось што-то ты там нічым ці займаешся, але, ну, падаецца, вот не тое. Я такі, ну, можа быць, ідэя это добрая, да? Это была восень, пасля, ясна, я скончыў свой курс першы, і на другі мне, ну, правда, так вот неяк падумаў, а чаму не? Правда, я там туды-сюды пахадзіў, паразмаўляў, і мне кажуць, ну да, там вызвалілася месца, можна. Трэба здаць акадэмічную розніцу толькі. Я памятаю, это студэнцкія часы, грошай не хапала, а там неяк так было, што за кожную пераздачу трэба было плаціць па $30. А мне трэба было атрымаць 3 пераздачы зрабіць, каб, ну, прайсці на курс. Я такі, грошай няма, як бы, што рабіць? Я памятаю, там да старшакурснікаў падышоў, кажу, што там, это можна, там, куды на шабашку з'ездзіць, папрацаваць? Яны кажуць, да, паехалі. Я памятаю, мы капалі пад нейкі плот, нейкую траншею, там 2 тыдні. Мой стараста з патока мяне там адмазаў, каб мяне не бачна было. Ось. І па выніку я зарабіў тыя грошы, як бы я, ну, мучыўся, але пераздаў, і мне кажуць, все, окей, ты зараз гісторык, калі ласка, вот табе група, вот табе поток, працуй. Гэта, канешне, крутая гісторыя. Але ты ні разу не назваў прозвішча свайго гэтага супервыкладчыка. Гэта Віктор Степанович Абухоўскі. Гэта Абухоўскі, так. Чалавек, который стварыў цэлую плеяду археолагаў, которые зараз працуюць. Гэта, ну, усе людзі майго ўзросту, і, ну, мне падаецца, што гэта, пэўна, адзін з самых такіх буйных, ну, пра школу, канешне, казаць нельга тут, бо, ну, яна не стварылася, на жаль. Вось, але гэта самы, пэўна, харызматычны чалавек, который заклаў у цэлую групу людзей вось гэтыя свае веды і натхніў іх далей працягваць займацца археалогіяй, бо археолагі, яны крышку незвычайныя людзі, бо гэта людзі, которые часам свае грошы ў экспедыцыю укладаюць. Это людзі, которые марнуюць свой час, там, замест таго, каб пайсці ў адпачынак, напрыклад, але яны едуць у поле, шукаюць помнікі археалогіі, капаюць. І таму, ну, вот менавіта тое, што ён зрабіў, вот сваім гэтым харызматычным унёскам, так, вот таким всплеск был просто, вот это просто феерычна, конечно. Такого, ну, я пасля такого не бачу. Атрымліваецца, што ты займаешься палеалітам і мезалітам, правильно? Так, але я магу удакладніць. Я хутчэй займаюся крэмнем. Мяне цікавіць крэмень. Ну, асноўныя накірункі гэта мезаліт, палеаліт. Вось, але хутчэй я займаюся крэмнем, крэмнеапрацоўкай, тэхналогіяй крэмнеапрацоўкі, которая ідзе ад палеаліту да часоў, пэўна, ну, калі там чалавек апошні раз выкарыстоўваў крэмень, там у крысалах, напрыклад, да? Для мяне таксама вельмі цікава, бо цікава менавіта падыход чалавека да крэмня. Цікава, як змяняецца тэхналогія на працягу ўсёй эпохі каменнага века, як яна знікае, калі з'яўляецца жалеза, і як яна аднаўляецца, калі, напрыклад, з'яўляюцца аружейныя крамяні, і гэта становіцца такім мейнстрімам, бо і неабходнасцю для дзяржаў, так? І вот это вельмі такія цікавыя рэчы. Дык а чаму вось такімі старажытнасцямі ты вырашыў займацца?
Гэта быў не твой больш выбар, гэта быў таксама таму, што ты паглядзеў на свайго выкладчыка, вось гэтага настаўніка, можна сказаць, па археалогіі, ці ты такі, ну, хачу займацца крэмнем. У мяне там каля дома было крэмня шмат. Канешне, гэта было ўкладзена, бо Віктор Сцепанович, ён займаўся менавіта крэмнем, тэхналогіяй крэмнепрацоўкі. Гэта тое, на што ён заўжды накіроўваў сваіх вучняў, сваіх студэнтаў, што мы займаемся каменным векам, гэта крэмень. Хтосьці займаецца керамікай зараз, хтосьці сякерамі, так працягвае займацца, але ўсё адно это тое, што звязана з першабытнасцю, з каменным векам, з эпохай бронзы таксама, да? Але вот я якраз такі зарыентаваўся на камень, менавіта на крэмень. У мяне нават тэма дыпломнай і пасля магістарскай дысертацыі гэта менавіта фінальны палеаліт і мезаліт. Это як бы такі фінал, зразумела, фінальны палеаліт самыя апошнія этапы палеаліту, вось, але, прынамсі, я і там займаўся, доўга займаўся. А тады удакладні, якія гэта гады? Глядзі, калі казаць пра стагоддзе, ты маеш на ўвазе, так? Ну так, тысячагоддзе. Калі казаць пра фінальны палеаліт, то гэта дзесьці ад, так крышку не будзем ужо казаць прям дакладна, але гэта дзесьці ад 13 тысяч год да 10 тысяч год. Это фінальны палеаліт, пасля пачынаецца мезаліт. Вось, то бишь эпоха галацэна, которая эпоха галацэна, которая надыходзіць, яна крышку змяняе ўсё і прыходзіць мезаліт. Вот так можна сказаць. Калі казаць, дзе мы цяпер? Вось мы у Агова. Яно называецца Агова-1 ці Агова-2? Гэта ці Агова... Не, вот я, дарэчы, уже не першы раз чую, што такое Агова-2. Так? Сам не ведаю, але вот людзі кажуць, што Агова-2, Агова-2. Я, дарэчы, я чытаў, што было Агова-1. Агова-2 не бачыў, але трэба ж называць неяк. Я так разумею, што з першымі раскопкамі, якія тут распачаліся насамрэч ужо даўно, там недзе ў 18-м ці ў якім там годзе, было Агова-1, але ж гэта значыць, што Агова-1 можа распаўсюджвацца на ўвесь Іванаўскі раён ці як? Не, тут сітуацыя такая, што зараз мы знаходзімся на помніку, который мае назву Агова-1. Добра. Вось так, таму гэта ўсё адзін помнік. Ён досыць вялікі па прасторы, вялікі па тэрыторыі. Вось, але гэта ўсё адзін помнік, бо тое, што мы назіраем менавіта на гэтым раскопе, дзе мы зараз знаходзімся, і тое, што мы, напрыклад, назіралі на раскопе 2023 года, яно мала чым адрозніваецца, акрамя нейкіх такіх асаблівасцяў, которые звязаны з рэльефам, з адкладамі, которые мы тут назіраем, але это ўсё адзін помнік. Так. А распавядзі трошкі, я ведаю гэту гісторыю з артыкулаў яшчэ. Я памятаю фотку тваю з Александром Каршковым, таксама, калі вы ўдвох фоткаліся адсюль, і гэта было, по-моему, 18-й год. Я памятаю, у навінах тады гэта ўсе глядзелі, і там была, сенсацыя, просто ўсе сенсацыі. Як усё гэта пачалося? Чаму вы наогул сюды прыехалі? Хто вас сюды паклікаў? Давай так, пачнем не як это ўсё было адкрыта, а як я сюды трэпіў. Так, давай. 2017, падаецца, год, мой добры сябра і калега на той момант Віталя Шэйчык, вось, кажа, слухай, тут такая справа, тут сябры з Пітера, з Інстытута гісторыі і матэрыяльнай культуры мне кажуць, што ў Беларусі палеалітычны помнік знайшлі, супер-мега старажытны. Я такі, да, ты што? Сур'ёзна, кажа, давай. Я так скептычна глядзеў, думаю, ладно, а што трэба? Он кажа, вот яны хочуць прыехаць, паглядзець, ці не маглі б мы з'ездзіць все разам, ты на машыне павязеш, мы паглядзім. Я такі, ладно, чаму не, там любы кіпіш, як кажуць, пагналі. Вось, і ўсё, вот прыехаў Саша, Ксюша, это, з Пітера, нашы сябры добрыя, вось, Віталь, і мы селі сюды, паехалі. Дарэчы, ночылі якраз такі, перад тым, як даехаць да Іванова, ночылі ў мотэлі, у гатэльчыку. Вось, прыехалі сюды, і Саша павёў, это Александр Очередны, супрацоўнікам гісторыі матэрыяльнай культуры, павёў нас да Юрія Владимировича Селезнёва, это мясцовы жыхар. Вось мы прыйшлі, пазнаёміліся,
і ён пачаў нам паказваць рэчы. Вось. Я да гэтага з такімі старажытнымі артэфактамі не меў справу. Да? Это ўжо пасля як бы атрымаў нейкі досвед, там паглядзеў на калекцыі у тым самым Петербургу, у Эрмітаж, калі ездзіў працаваць з калекцыямі і так далей, ўжо як бы досвед прыйшоў крышку. Але на той момант для мяне это было просто ведаеш як іншы свет, ты глядзіш на нейкія артэфакты і думаеш чалавек, відно што чалавек, але выглядае неяк зусім неказіста. Але іх так было шмат гэтых рэчаў, што як бы все у цябе як бы ў галаве да, дакладна это археалогія, да? І наступны дзень, калі ўжо мы паехалі на гэтыя кар'еры, прыехалі і пачалі глядзець. І крышку не тут, а зусім недалёка метраў 500 адсюль у бок, калі ты ідзеш па старым кар'еры і гэтыя рэчы ў цябе сапраўды пад нагамі гніюцца, ты падымаеш іх сам, ты так вау, да, все, пытанні ў цябе зніклі адразу. То бишь ты, я адразу зразумеў, што это археалогія, і это цікава, але незразумела. І мы пачалі шмат займацца, і першае, што ў нас было, гэта першая справа, которую было неабходна зрабіць, гэта геалогія. Бо такія старажытныя помнікі без геалогіі, гэта, іх немажліва не апісаць, не прадатаваць, складана, адным словом. Мы пачалі шукаць геолагаў. Вось. І я звярнуўся на геаграфічны факультэт на той момант БДУ, да, у мяне там былі знаёмыя, і быў такі вельмі класны спецыяліст, палеантолог Александр Миколаевич Матуска. На жаль, яго не стала, ковід, вядома, так? Такія часы былі не самыя лёгкія. Вось, я да яго звярнуўся, а ў яго быў велізарны досвед працы з археолагамі. Ён працаваў у Краснаярску на розных помніках археалагічных, рабіў там палеанталагічныя апісанні таго, што ён там знаходзілі. Вось. І я да яго прыйшоў, як бы пазнаёміў усіх, мы паразмаўлялі. Ён так крышку скептычна, кажа, паглядзеў на гэта, але кажа, давай, чаму не? Вось, трэба, давай, паехалі, як бы паглядзім. Вось, і тады у нас якраз быў выезд, пра который ты кажаш, наступны год. Мы сюды прыехалі, ён узяў са сабой студэнта свайго, і вось мы з Александром Грашковым сюды прыехалі, як археолагі. І тады яшчэ працаваў усходняя частка помніка, кар'ер там працаваў, который зараз уже затоплены, на жаль. Вось. І мы пачалі рабіць велізарныя зачысткі, которые там можна было зрабіць. Мы за лесам працавалі, рабілі гэтыя сценкі, а ён, Александр Миколаевич Матуска, іх апісваў. Да? Яны са студэнтам займаліся апісаннем гэтых разрэзаў, і там просто палотны былі. Я бачыў гэтыя рэчы, яны дапрацоўвалі іх доўга, і бачыў, як это ўсё яны малявалі, гэтыя разрэзы, апісвалі. Вось. Але так сталася, што гэтыя апісанні гэтых профіляў, як і іх малюнкі, яны зніклі. Таму што, калі памірае чалавек, то перыядычна это знікае. Я зразумеў, так. Вось, колькі намаганняў я не прыкладаў, але знайсці іх, не атрымалася, на жаль. Так? І вось, і у нас паўстала як бы уся геалогія, яна фактычна была, фактычна знікла, і ўсё трэба было пачынаць нанова. Чаму не было так доўгай сенсацыі? Я чытаў твоё таксама адно інтэрв'ю, ты казаў, што там палеаліт маўчаў там 90-х гадоў у Беларусі, нешта такое. І я просто адразу падумаў, што мы ў школе вывучаем там Юрвіч і Бердыш, гэта 25 000 гадоў, зноў паўтару прыкладна. Былі яшчэ вось Падлужжа, Абідовічы, ці Абідовічы. Абідовічы, і яшчэ там трэці Свяцілавічы. Свяцілавічы, менавіта. Так, і вось там, што, 40 000 гадоў? Магу... Не, ты што, гэта гутарка ідзе пра сярэднепалеалітычныя знаходкі, так? Это выпадковыя рэчы, которые, я пра іх магу падрабязней крышку распавесці. Пачакай, я пытанне задам. Атрымліваецца, вось былі вось гэтыя помнікі, дзе знайшлі рэчы, там нейкія там дзейнасці людзей, так скажам, і ўсё.
То бок з гэтага з падручнік мы гэта ведаем, на гістфаку таксама мы пра гэта там вучылі, можа там трошкі больш там шырэй, што там знайшлі там у гэтых мы бачылі кніжках там фотаздымкі нейкія. І ну і ўсё, і ніхто нічога не знаходзіў. Вось чаму так і чаму тут раптоўна вось гэтая сенсацыя здарылася з Агова, а ты яшчэ ў інтэрв'ю казаў, што паралельна вы таксама адшукалі помнік у Веткаўскім раёне, дзе таксама ўжо можна сказаць, што па датах ужо старэйшыя за гэтыя ўсе помнікі. Вось, а як так адбылося, што ніхто нічога там ці ніхто нічога не шукаў да гэтага часу, ці як это ўсё адбываецца? Чаму ну вось так ўсё маўчала, а тут раптам можна сказаць адзін за адным, калі так заказаць. Ну слухай, пытанне класнае, да? Вот. Я адкажу так. Ну зараз Агова, так, гэта ну, адкрыццё Агова, гэта фактычна як скрыня Пандоры. Таму што калі на тэрыторыі Беларусі мы маем такі старажытны матэрыял, то мы можам мець яго па ўсёй Беларусі. Ён можа быць не толькі на поўдні, але можа выступіць і на поўначы, што ўвогуле было неверагодна. Увогуле палеаліт гэта пэўна самая складаная эпоха для археолага, самая складаная эпоха для разумення звычайнага чалавека, так, бо што мы там паказваем нейкія каменьчыкі, так, там для чалавека гэта нейкая такая, ну, бог таму, сёння вот мы працавалі, до нас тут жанчынка пад'ехала такая, кажа: "А што вы тут знаходзіце?" Я кажу: "Крамяні". Яна кажа: "Так яны ж на полі валяюцца". Так. Вот тут нейкую бронзу познаходили, там монеты. Так. Это было б цікавее, а то ж ви займаєте, що ви робите? Ось. Ось. Чаму не было палеаліту на тэрыторыі Беларусі так доўга? Самае першае, што было знойдзена, і, пэўна, ўсе помнікі палеаліту, вот Юрыевич і Бердыш, которые мы ведаем са школьных падручнікаў, са школьнай праграмы, яны былі знойдзены ў 20-х годах. Это тое, што зрабіў 1920 Константин Михайлович Поликарпович, который уклаў велізарныя намаганні, каб это зрабіць. Ён сапраўды, у яго была цэлая праграма па пошуку палеаліту. І ён знайшоў не толькі помнікі на тэрыторыі Беларусі, але і некалькі помнікаў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, которые вось зараз вядомыя. Ён рабіў вось што. Была такая программа по пошуку палеаліту, который может быть примеркованы до выхода мамонтовой фауны, до косток мамонта, вось, которые знаходятся. И на Академию наук, на той момент на Институт белорусской культуры ішли листы, где писали, вот мы знайшли мамонта, да, вот, что нам робить. И яны выезжали, яны робили там шурфовки, проглядали это все, шукали, і это было просто вельмі шмат пунктаў, которые яны аб'ездзілі. І вот у некаторых пунктах, у двух прынамсі, на тэрыторыі Беларусі, разам з косткамі мамонта былі знойдзены таксама і крамянёвыя вырабы. І вось так былі адкрыты Юрыевич і Бердыш. У Константина Михайловича Поликарповича ёсць велізарная, ну не велізарны артыкул, падаецца, у яго ёсць на тэму менавіта картаграфавання выхадаў вот этих мамонтавай фауны на тэрыторыі Беларусі, да, это і вот, ну, я далей пра гэта крыху больш раскажу, але гэта адзін з маркёраў, да, вот палеаліт, ён мае пэўныя маркеры, каб яго знайсці, трэба вот у галаве трымаць некалькі пунктаў. Так, яшчэ раз, я у мяне узнікла, пункты гэта наяўнасць мамонтаў? Наяўнасць костак. Мамонтовых, напрыклад, так, альбо нейкіх іншых выкапнёвых жывёлаў, так? Так, там яшчэ насарогі. Вось, насарогі. І вось ён зрабіў шмат працы, так, у гэтым кірунку. Пасля гэтай працы займалася Алена Геннадьевна Калечыц, і працягвае займацца, так? Вось. Яна таксама рабіла зрабіла вельмі шмат працы ў гэтым кірунку. Выйшаў нават артыкул дапаўнення да мапы Поликарповича, дзе яны разам з палеантолагам вядомым рабілі вось гэта мапаванне новых выхадаў, да, тое, што было знойдзена пасля Другой сусветнай вайны. Яна працавала на месцы знаходак вот этих выпадковых, рабіліся разрэзы, зачысткі, шукалі там палеаліт, які маглі. Працы было зроблена
вельмі шмат. Яна была, канешне, засяроджана ў асноўным на двух вядомых пунктах археалагічных помніках. Гэта Юревіч і Бердыш. Там праводзіліся даследаванні, раскопкі. У 2006 годзе былі апошнія даследаванні стаянкі Юревіча. Вось. І вот гэтыя працы былі засяроджаны якраз такі на ўжо вядомых помніках археалогіі, бо ну, як бы трэба было зразумець, а што ж это такое дакладна, атрымаць больш матэрыялу. І у нейкі момант склалася такая думка ў археалогіі, што вось для палеаліту найбольш прыдатным рэгіёнам з'яўляецца паўднёва-ўсходняя Беларусь, Гомельшчына. Так? Это вот было замацавана у акадэмічнай літаратуры, у падручнікі ўвайшло. Вось. Бо лічылася, што гэта адзіны шлях пранікнення чалавека на тэрыторыю Беларусі. І усе працы, якія праводзіліся, яны былі менавіта там. Вось. А вот калі вярнуцца да пунктаў, да, вот я казаў, што мамантая фауна гэта адзін з маркёраў. І па вялікім рахунку іх 3 гэтых маркёры. Гэта наяўнасць фауны, фауністычных астанкаў, парэшткаў, наяўнасць выхадаў крамянёвай сыравіны. Яна таксама павінна быць, бо гэта аснова жыццядзейнасці чалавека таго перыяду, эпохі палеаліту. І трэці момант гэта наяўнасць нейкай воднай артэрыі. Вось. І калі мы кажам пра паўднёва-ўсходнюю Беларусь, то, канешне, там ёсць усё. Там і маманта, шмат знаходак выпадковых і невыпадковых, і сош вымывае ўвесь час, і крэмень там ёсць у карэнных адкладах, і рэкі там буйныя, таму, канешне, это было проста, ну, як бы так асноўным рэгіёнам лічылася. Вось. А ўсе астатнія рэгіёны былі другаснымі. Калі мы кажам пра поўдзень, то поўдзень ён як бы не скідываўся з рахунку, да, была такая верагоднасць, але вось калі сказаць пра поўнач, цэнтральную Беларусь, то лічылася, што это ўсё стёрта ледавікамі. Яно там можа быць, але яно знаходзіцца пад велізарнай тоўшчай зямлі. І дакапацца да гэтага вельмі складана. Вось. Вось на пачатку ты распавядаў пра выпадковыя знаходкі, так? І я скажу, што гэтых знаходак становіцца больш. Вось. Нават у апошнія часы ёсць новыя нейкія артэфакты, нават са старых калекцый мы знаходзім новыя рэчы. Вось. Напрыклад, ну, не адна з такіх самых апошніх знаходак гэта крамянёвая скрэбла са смаргонскіх кар'ераў. Вось там, дарэчы, вельмі шмат фауны было знойдзена з 70-х гадоў. І вось у музеі ў школе ў Залессі захоўваецца цудоўная скрэбла. У музеі, у школе? Так. Яно, ну, мы калі прыехалі, я таксама паглядзеў, думаю, да ну, не можа такога быць. Як так? Пасля мы дамовіліся з настаўнікам, зрабілі малюнак, фотаздымак, і усе пацвердзілі, што гэта 100% сярэдні палеаліт. І гэта, заўважце, гэта басейн рекі Віллія. Вось. А калі ісці далей на поўнач, на Дзвіну, то пра гэты артыкул вельмі, пэўна, не шмат народу ведае, але на памежжы Беларусі і Расіі, з боку Расіі, у 90-е гады былі знойдзены у русле, падаецца, Дзвіны, калі не памыляю, падаецца Дзвіна, былі знойдзены артэфакты вельмі архаічнага выгляду. І вось я іх бачу, яны захоўваюцца зараз у Эрмітажы, паглядзеў, працавалі крышку іх дзеля сябе, і яны сапраўды архаічныя. Это, ну, мінімум сярэдні палеаліт. І разумееце, калі у нас зараз артэфакты ёсць на Палесе 400 000, больш 400 000 год, на Дзвіне выпадковыя знаходкі пакуль што, але это таксама сярэдні палеаліт, то ну, ёсць пра што падумаць. Я пра Юревіч і Бердыш чуў такую легенду, я не ведаю, можа ты пацвердзішся ці скажаш, што не так, што там знайшлі, я магу памыляцца, але там больш за парэшткі больш 20-30 нават мамантаў, і ў свае часы, ўсю савецкія часы, у шмат у якіх буйных музеях усяго Савецкага Саюза ляжаць менавіта
біўні ці нейкія косткі мамантаў з Юравічаў і Бердыжа. Ну, про Юравіча я так чуў. Вось, гэта праўда ці не? Ну, не адкажу табе на гэта пытанне. Думаю, што гэта, канешне, не зусім карэктна. Будзе... правда. Могу сказаць табе, што з помніка Елісеевіча, што на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, недалёка ад Беларусі, Палікарповіч, дарэчы, капаў яго ў свой час. Вот яны, дарэчы, па шматлікіх беларускіх музеях раскіданы. Вось. А вот на конт Юравічаў ведаю, што, канешне, у беларускіх музеях, ну, прынамсі, у некалькіх музеях гэтыя косткі ёсць, нават у школьных музеях былі. Так, вось у Юравічах у школьным музеі яшчэ ёсць. Да, ёсць. А вот каб па ўсім Савецкім Саюзе, ну, я не ведаю такой гісторыі, нічого, прынамсі. Ладно, тады будзем не верыць. Яшчэ... рандомнае пытанне, якое ўзнікла, калі у нас так шмат было мамантаў, і там знаходзяць косткі, ну, знаходзяць паўсюль, гэтыя косткі ёсць, там вымываюць. Ці можна з гэтых усіх костак сабраць аднаго маманта і выставіць яго, як там, дзе там у Нью-Йорку, ці дзе там гэты музей, дзе гэты дыназаўр. Вось такое можна зрабіць у Беларусі з костак маманта ці не? Ці у нас недастаткова ўсяго? Не, я думаю, што можна, я табе скажу больш. Мне падаецца, што ў Беларусі ёсць знаходкі цэлых мамантаў нават. Там уже не хапаць некалькіх костак. Бо, напрыклад, у Мінску, калі будавалі метро, так, вось, там знайшлі, па-першае, парэшткі слана, паўднёвага, так, і ведаю, што палеантолагі выязджалі на месца, дзе былі знойдзены, ну, быў знойдзены статак мамантаў, там, падаецца, каля 30 асобін, штосьці каля таго. Я не ведаю, якім захаванні гэта, але мамантаў вельмі шмат, да, і, ну, калі сабраць з кожнага музея, пэўна, па адной костцы, то можна нешта зрабіць. Мне падаецца, гэта быў фурор, проста калі можна было прыходзіць і глядзець, ну, атрымліваецца цаліком, ну, як ён выглядае, наколькі ён вялікі ці невялікі. Не, ну, мне падаецца, зараз тэхналогіі дазваляюць проста зрабіць рэканструкцыю, рэпліку. Хаця б, ну, няма ж такога. Вось у пушчы паставілі б там гэтага мамонцёнка. Слухай, калісьці ў Мінск, вот, то, можа быць, пару год, там, год назад было, прывозілі рэпліку скелета мамонта, падаецца, з Новасібірска, ён у пластыку цалкам зроблены, але ён, падаецца, ён выстаўляўся на Немізе, там дзесьці ў Менску. Вось, і туды мог зайсці любы жадаючы, просто паглядзець на гэта. Таму мне падаецца, што прасцей зрабіць зараз гэта ўсё пры дапамозе нейкіх сучасных тэхналогій, каб чалавек мог паглядзець і нават пакратаць. У падручніках ёсць 3 пункты, которые выпадковыя. Гэта Абідавічы, Свяцілавічы і Падлужжа. Але калі казаць, напрыклад, пра Падлужжа, то павінна весціся гутарка пра Бердыш. Чаму? Таму што якраз такі вось гэта самы вядомы артефакт, который зараз вызначаецца як двухбакова апрацаваны абушковы нож, так, альбо ёсць такі тэрмін нямецкі Кайльмессер. Вось ён знойдзены на помніку Бердыш. І што самае цікавае, ён знойдзены ў ніжэйшых пластах. Але гэты артефакт адназначна датуецца сярэднім палеалітам. Бердыш датуецца верхнім палеалітам, а вось гэты артефакт канкрэтна мусіць датавацца сярэднім палеалітам. Мы паставім проста гады, вось колькі сярэдні, там потым даставім, каб было зразумела. Калі казаць пра сярэдні, то гэта 300, працяжнік 40 тысяч год. Вось. Бердыш, як мы памятаем, датуецца там колькі 23? 25-23, по-моему, там пішуць такое. Шчыра, трэба глядзець. Так, я глядзеў. Вось. І розніцы велізарныя, так? І самае галоўнае, што калі вось я працаваў з шэрагам матэрыялаў, которые ёсць, прынамсі, у музеі нацыянальным гістарычным, то там ёсць нават рэчы, которые можна інтэрпрэтаваць як адыходы ад вытворчасці вось гэтых біфасіяльных прыладаў. Ад вытворчасці двухбакова апрацаваных прыладаў. О, клас, всё, зразумела. І калі казаць, напрыклад, пра тое, што мы знаходзім не толькі вось гэту прыладу, але і хутчэй за ўсё адыходы ад вытворчасці падобных прылад на гэтым помніку, да Бердыжа трэба падысці, ну, крышку з іншага пункту, трэба шукаць там больш раннія артефакты. І мне падаецца, што яны там павінны быць.
Бо вось усё на тое як бы ідзе, што там нешта такое павінна быць і хутчэй за ўсё яно ёсць. Нават у старых калекцыях просто да іх трэба па-іншаму падысці, з іншага боку на іх паглядзець. Бо перыядычна ў археалогіі ёсць такія моманты стратыграфічныя, которые называюцца палімпсестамі, падаецца так, гэта назва гучыць, узята яна з кніжак старых, калі у цябе ёсць стары пергамент, ёсць адзін тэкст, пасля гэты тэкст выціраецца і на яго накладаецца другі. І тое, што цябе адзін слой можа быць упісаны ў другі слой стратыграфічна. Візуальна яго бачна не будзе, але калі ты пачынаеш разбіраць гэта з пункту гледжання тэхналогіі, вот тое, пра што мы казалі, да, тое, што тэхналогія, я займаю тэхналогіі крамнепрацоўкі, і гэта вельмі, вельмі важна, бо у кожным перыядзе тэхналогія крышку змяняецца. Ёсць нейкія, іншыя падыходы майстра да сыравіны, да крэменю, і вось гэта можна прасачыць. Але для гэтага трэба, канешне, усё глядзець нанова, з новых пунктаў гледжання. Вось. І калі казаць пра, ты яшчэ не распавёў пра Новасёлкі, вы нешта новае шукалі ў Веткаўскім раёне, дарэчы, таксама Гомельская ж вобласць, так. Але гэтыя знаходкі таксама ўжо не 25 тысяч гадоў, як умоўны Юрый Шыбердыш, а яшчэ старэйшыя. Так, таксама рэч вельмі цікавая, бо гісторыя помніка вельмі цікавая, бо ізноў жа знайшлі яго не мы, яго знайшоў краязнавец, мясцовы жыхар, который збіраў вот гэтыя кремні, і гэтыя кремні трапілі да маёй калегі, которая займаецца жалезным векам, але, наколькі, каб не памыліцца, але мне падаецца, што яна заўжды марыла аб тым, каб займацца палеалітам, самымі старажытнымі момантамі засялення. Вось калісьці гэтыя кремні трапілі да мяне. Яна прынесла, кажа, вот там, паглядзіце. Я гляджу, што это вот як бы крэмень, але ён адрозніваецца ад таго, што я бачу ў больш ранніх перыядах. Вось, ён вельмі моцна патенізаваны, там прям такая белая тоўстая паціна на ім. Паціна гэта такі прапластык, который утвараецца на крэмені, калі той пачынае ўзаемадзейнічаць з кіслародам. Там, калі ён доўга дзесьці быў пахаваны, там у глебе, а пасля бац і трапляе на паверхню, ён вельмі хутка на вачах можа стаць белым. Глядзіш, падаецца, чорны дастаеш, але хвілінка, і у цябе ўсё белае. Это нейкія адмысловыя умовы залягання крэменю у нейкіх адкладах. Так. Вось. І вось калі яна это прынесла, паказала, я так на это паглядзеў, думаю, падобна на нейкі мезаліт, але не. Дакладна не. Я пачаў раіцца з калегамі, бо археалогія, ізноў жа, археалогія, яна так пабудавана, што ў цябе павінна заўжды быць камунікацыя. Ты штосьці можаш не ведаць, і археолог павінен заўжды заходзіць з пазіцыі таго, што ведаць усё немажліва. Але ёсць людзі, которые ведаюць больш за цябе, ёсць падручнікі, которые табе могуць дапамагчы, і заўжды трэба не цурацца, а падыходзіць і пытацца. Калі ты гэта можаш зрабіць, тады гэта ўвогуле пашырае твоё кола, пашырае твой кругазор. Вось, так. І вось я параіўся, мне сказалі, это нешта не тое, это зусім старажытнае нешта. Вось. І вот мы якраз туды паехалі на гэты помнік, паглядзелі, і там вельмі дзіўна тое, што гэта ўсё залягала пад нагамі. Мы хадзілі па разворанаму полю, і это можна было збіраць прямо вот на паверхні. І самае цікавае, што зараз это вядома толькі па невялічкіх публікацыях, так? Іх вядома два такіх помнікі, яны побач адзін ад аднаго знаходзяцца, але матэрыял адназначна архаічны. Глыбіня залягання там каля 30-40 сантыметраў, то бишь это ўсё ляжыць у ворыве, у ворыве. Вось. І вось мы рабілі даклад, адмыслова ездзілі ў Петербург, я гэты матэрыял прэзентаваў. Онлайн быў такі выступ вядомага палеалітчыка, который займаецца якраз такі вось гэтым раннім верхнім палеалітам, а калі казаць больш дэтальна, это арыньякская культура. Ён паглядзеў і кажа, сябры мае, тут няма пытанняў, гэта 100% тое, што вы лічыце. Это ранні верхні палеаліт, арыньяк, который мусіць датавацца там ад 40 до 33 тысяч, приблизно так. І што цікавага
у Новасёлках, тое, што па вялікім рахунку гэта першыя Homo sapiens, которые трапілі, это менавіта Homo sapiens, который трапіў на нашу тэрыторыю. Уявіце сабе, то бишь Беларусь з'яўляецца, ну, яна засялялася не толькі там у нейкія, як мы ведаем зараз па Гову, самыя старажытныя часы і там у сярэднім палеаліце знаходкі ёсць, але таксама і Homo sapiens сюды трапляў. Першы, дарэчы, ну, адзін з першых Homo sapiens сюды трапіў. Таму, ну, Новасёлкі вельмі унікальны помнік. І вот адказ, адзін з адказаў на пытанне, чаму так доўга не знаходзілі палеаліт у Беларусі, да гэтага трэба нам усім вярнуцца археолагам, трэба пераглядаць старыя матэрыялы і нанова глядзець на тое, што мы знаходзім. Таму што палеаліт можа трапляцца пад нагамі. І гутарка ў дадзеным выпадку ідзе пра вельмі старажытныя перыяды, не пра фінальны палеаліт, мы і так ведаем, што ён можа быць у пад'ёмным матэрыяле, а менавіта пра верхні палеаліт. І калі казаць пра археалогію ў цэлым, ну, суседніх рэгіёнаў, гэта не дзіва, бо мы ведаем, напрыклад, вельмі цікавыя прыклады, напрыклад, з тэрыторыі Малдовы, так? Там ёсць таксама такія моманты, калі ёсць помнікі археалогіі раннія, верхнепалеалітычныя, которые былі разбураны нейкімі геалагічнымі і прыроднымі працэсамі. І гэты матэрыял быў проста вот вынесены на паверхню, дэпанаваны на сучаснай дзённай паверхні, альбо там у ворыве там 20, 30, 40, 50 сантыметраў. Вось. І таму, канешне, археолагі заўжды лічуць нават зараз і лічылі, што палеаліт гэта нешта глыбока павінна быць. Але так не заўжды працуе. Не на ўсіх помніках, ні ў кожным рэгіёне. І вось Новасёлкі ў дадзеным выпадку з'яўляюцца такім адным з прыкладаў таго, што палеаліт можа быць амаль на паверхні. Яго трэба шукаць і спрабаваць распазнаць сярод астатніх матэрыялаў больш позніх. Таму вось гэта адзін з прыкладаў, чаму палеаліт не знаходзяць. Другое, гэта тое, што вот тыя чыннікі і тыя пункты, пра которые я казаў, гэта наяўнасць кремня, фауны, там, рэк нейкіх. Але тут трэба разумець, што палеаліт, пошукі палеалітычных помнікаў, яны патрабуюць велізарнай працы. Прыехаць вот там на адзін дзенёк і пашукаць штосьці, ну, это як шукаць іголку ў стозе сена. Ну так, гэта амаль немагчыма. Нават ведаючы вось гэты чыннікі, гэта, ну, прям трэба быць мега там удачным чалавекам, каб такое знайсці. Таму, канешне, гэтыя працы павінны быць сістэмнымі і патрабуюць велізарнай працы і чалавечага рэсурсу. Таму вот Палікарповіч, ён якраз такі працаваў так сістэмна. У яго была вот эта сістэмнасць, ён рэгулярна гэта рабіў. Вось. Пасля нешта змянілася, пэўна, у археалогіі з'явіліся нейкія іншыя мейнстрімы, вось, і, ну, крышку змяніўся вектар там у археалогіі, бо шукалі больш познія часы, больш познія перыяды. Мажліва, не хапала проста чалавечага, ну, рэсурсы, канешне, заўжды хапала, але не хапала. Як гэта заўжды хапала? Ну, слухай, археолагаў там ведаеш, савецкая археалогія, яна была крышку іншай, тут, праўда, хапала. Ладно. Ресурсу хапала, правда. Мажлівасці, прынамсі, у археолагаў больш сталага пакалення заўжды былі. Вось. Але я вось гэта не ведаў. Так. Мне падавалася, што вельмі мала заўсёды было, і таму... Не, ну, ведаеш, раней было крышку прасцей, да, у гэтым плане, бо былі такія мажлівасці. Галоўнае, што патрэбна гэтым займацца. У тебе гэта павінна быць у галаве, што ты мусіш гэта шукаць, павінен шукаць. Ну, вот, павінна, ну, як это вядома бывае, што ты мусіш гарэць гэтым палеалітам, каб яго знайсці. І калі вот будуць гэтыя сістэмныя працы па пошуку менавіта палеалітычных помнікаў, то я думаю, што ўсё будзе. Гэта далёка не апошні помнік, который зараз усплывае у археалагічнай навуцы, ну, я пра Гова кажу. Трэба шукаць. Ну, насамрэч так, гэта вельмі добрая заўвага, і добрая заўвага пра тое, што калі мяняўся вектар, таму што, ну, агулам, я не думаю, што гэта самае цікавае ў археалогіі шукаць камяні.
ўсё роўна там пошукі розных манетаў ці не ведаю раскопкі вакол нейкіх замкаў, ну таксама больш прывабліваюць, я так думаю, людзей. Ну, гэта, я думаю, што Олег Іванович табе на гэта адкажа зусім інакш. Вот, канешне, ўсё цікава. Археалогія цікава ўся. Ад умоўна 19 стагоддзя да нейкай старажытнасці, бо это ўсё наша гісторыя, которая стварае нас зараз, так? Таму цікава ўсё, але палеалітам і старажытнасцю трэба гарэць, бо это трэба разумець, што гэта вельмі складана. Складана знайсці, але яшчэ больш складана зразумець, што ты знайшоў, і зрабіць інтэрпрэтацыю таго, што ты знайшоў. Таму палеалітам займаюцца не ўсе, і калі браць вот агульны адсотак археолагаў, которые займаюцца менавіта гэтымі самымі старажытнымі перыядамі, то іх не так шмат. Это, пэўна, адна з самых такіх маленькіх і закрытых супольнасцяў. Бо ў археалогіі таксама людзі дзеляцца на тых, хто займаюцца адным перыядам, другім, трэцім. Але вось якраз такі гэты перыяд, ён самы складаны і самы маленькі, пэўна. Вот это такі, ведаеш, такі невялічкі прапластак археалагічнай навукі, да? Хто гэтым, менавіта ў людзях, калі казаць, хто гэтым займаецца. Я, дарэчы, думаў над пытаннем, ну, я яго думаў, як, типа, задаваць пра тое, што якраз, ну, типа, чаму ты займаешся вось гэтымі нейкімі камнямі, гэта ж не вельмі цікава, але потым паспрабаваў сабе сам адказаць, і мне падаецца, што якраз такі, ну, быць першаадкрывацелем, напрыклад, вось такога, ну, гэта нашмат круцей, чым адшукаць там, не ведаю, проста скарб нейкіх залатых манет. То бок гэта, магчыма, такое ёсць у вас, калі ты знаходзіш... Ну, добра, вось адразу тады задам гэтае пытанне. Калі ты пачаў, вось ты скептычна паставіўся да таго, калі сюды прыехаў у Агова, а калі потым вось вы пачалі ўжо прыехалі, заклалі, вось пачалі расчышаць гэтай тэрыторыі, адшукваць проста адзін за адным гэтыя знаходкі, што ты адчуў? Вось што ты адчуваў? Ведаеш, я вельмі доўга ішоў да гэтага, бо я заўжды Агова глядзеў так, это цікава, але я не шмат у гэтым разумеў. Для мяне это было складана, і я ніколі не лічыў Агова сваім помнікам, так? Бо не я яго знайшоў, не я там ініцыяваў нейкія выезды. Так сталася, што Агова выбрала, што я мушу ім займацца зараз, а не я яго не выбіраў, так, бо так сталася, так склаліся умовы. Вось. І вот таксама, да, калі казаць пра Агова, то Агова, як і, пэўна, шмат такіх складаных помнікаў, да, яны патрабуюць комплекснага падыходу. Тут немажліва працаваць аднаму. Павінна быць каманда людзей, которая гэтым займаецца, бо аднаму такі помнік не падняць. Агова — гэта помнік, которага хопіць, гэта нават не маё жыццё, далёка не маё жыццё, гэта жыццё некалькіх пакаленняў беларускіх археолагаў, которые гэтым будуць займацца ўвесь час. Бо кідаць яго немажліва. Яго трэба працягваць, даследаваць і цікавіцца, а што ж будзе. Таму, вот так. Я яшчэ вось з тваіх аповедаў пра Новасёлкі і пра Агова, вось ты распавядаў, правильно ж, Новасёлкі? Так. І я проста зразумеў, што насамрэч колькі усяго могуць дапамагчы зрабіць краязнаўцы ці проста людзі, якія цікавяцца умоўна гісторыяй, ну і там, не ведаю, карцей, сваім краем. То бок, і гэта ж яны, можна сказаць, дапамаглі ў адкрыцці ці нечага там, што гэта ўсё сапраўды важнае. І атрымліваецца, што мы цяпер кожны ў сваім гародзе можам, калі адшуковаем нейкія крамяні, мы гэта мусім дасылаць у Акадэмію навук. Калі казаць пра краязнаўцаў, то мне падаецца, у савецкія часы гэта было больш так прям наладжана. Я калі працаваў са старымі музейнымі калекцыямі, там нават захоўваецца перапіска, калі чалавек нешта знаходзіць, шле ліста ў Акадэмію навук. Вось, пасля ідзе там перапіска, і там эта рэч трапляе ў музейныя фонды, да? Это было... Это капец класна. Не, правда, это з 50-х там гадоў там велізарная колькасць рэчаў, которые знаходзілі проста людзі мясцовыя і звярталіся ў Акадэмію навук. Але зараз крышку, канешне, это ўсё, чамусьці памянялася, хаця, здаецца, камунікацыя стала значна прасцей. Можна дастаць ліста на мэйл там
і запытацца там дапамажыце там ці што, але канешне зараз это паменшыла адназначна, бо у тыя часы было камунікацыя ішла лепей. Не ведаю чаму так, мажліва это нейкія не ведаю там тое, што людзі там лічаць, што гэта каштуе там велізарныя грошы, там мажліва, альбо проста людзям стала менш цікава ўсё гэта. Ну так, мне падаецца, што цікавасцяў стала куды больш, там куды патраціць свой час, там паглядзець TikTok. Так, мажліва. Вось, дарэчы, калі вяртацца да тэмы краязнаўства, так, то мне падаецца тут вось прыклад з Юрыем Владимировичем Селязнёвым, который адкрыў помнік Агова-1, это адзін з самых унікальных момантаў, калі чалавек не толькі знайшоў, але ён яшчэ і дацягнуў да таго, як кажуць, пракачаў тэму, да таго, што помнік стаў цікавым археолагам, і яны сюды сталі ездзіць такімі вялікімі экспедыцыямі, як зараз. Это просто адзін з самых унікальных выпадкаў. Блін, трэба становіцца краязнаўцам. Пытанне пра даціроўку. Вось, насамрэч вельмі цікавая штука, то бок калі навіны з'явіліся, сенсацыя, там у Беларусі жылі 250 тысяч гадоў, была недзе там у 19-м годзе, там ці ў 18-м. Потым праз некалькі гадоў сенсацыя. Тут людзі жылі 400 гадоў. 400 тысяч гадоў таму, так. Прычым на тым самым месцы. Так. І ты ўжо такі думаеш, так, нешта там не дагаварваюць, і праз год будзе там 600-800. А як гэта ўсё удакладнялася, і ці сапраўды можа там з'явіцца, што там мільён гадоў ужо туды жылі, там хто-небудзь жыў тут? Глядзі, як это ўсё працавала. Вот тут я не ведаю, ці гэта відно, але вот прям зверху над намі знаходзіцца марэна. Марэна — гэта тое, што пакінуў пасля сябе ледавік, это ледавіковыя адклады. І гэтай марэне у Беларусі, мы кажам так пра 3 апошніх, пра ці 2 у сучаснай канцэпцыі 2 ледавікі. Самы апошні — гэта Паазерскі, вось ледавік, который адышоў з тэрыторыі Беларусі 16 тысяч год таму. Да яго быў у старой канцэпцыі, да яго быў Сожскі, который, Паазерскі пакрываў, атрымліваецца, Падзвінне, сучасную Віцебскую вобласць, Сожскі пакрываў цэнтральную Беларусь, а вось Дняпроўскі ён даходзіў якраз такі вот да той тэрыторыі, дзе мы зараз знаходзімся. Вось, але ў нейкі момант геолагі памянялі канцэпцыю ледавікоў, яны прыйшлі да высновы, што Сожскі і Дняпроўскі ледавікі — гэта тое самае, а адзін той самы ледавік, але гэта проста розныя стадыі, бо ледавік ён жыве, это не нейкая статычная рэч, што вот ён прыйшоў і стаў. Гэта фактычна як жывая істота. Ён сёння прыйшоў там сюды, там заўтра там пацяплела, ён там на кіламетр зайшоў назад, там праз 10 год там стало халадней, ён прайшоў там на 10 кілометраў наперад. Это жывая істота фактычна, ён рухаецца, ён не стаіць на месцы. Вось. І калі вось мы працавалі з Александром Миколаевичем Матуска, то мы вось усё гэта разглядалі як матэрыял, который адкладзены у водна-ледавіковых адкладах дняпроўскага ўзросту, то бишь дняпроўскай стадыі прыбецкага ледавіка. Таму і дата была такая 200, это выключна геалагічная датыроўка, которая не клалася на археалагічны матэрыял і нейкія метады. Вось, это просто вот тое, што мы бачылі, тое, што ўстаялася ў літаратуры, тое, што ведаюць спецыялісты, так яно і было. І таму матэрыял датаваўся менавіта так. Вось. Але вот зараз, дарэчы, мы ўсё адно прыходзім да экспедыцыі 23 года, которая стала асноўнай, пэўна, і самай важнай для помніка. Вось, калі у 23 годзе мы ізноў шукалі геолагаў, бо, як я казаў, не стала Александра Миколаевича, мы прыйшлі да высновы, што трэба вельмі аператыўна весці сюды спецыялістаў, которые ў гэтым разбіраюцца менавіта у вось гэтых ледавіковых адкладах і тое, што тут назіраем. Вось. І тады, дзякуючы дапамозе фонда Станіслава Драбышэўскага, пэўна, чуў, так?
anthropogenes.ru. Не. Ты не глядзеў, та? Там вельмі шмат ролікаў з той экспедыцыі, там можна проста паглядзець, там О, добра. шмат чаго Мы цікавага. ўставім гэта кавалачкі, добра, Да-да-да. ідзе паглядзець. Там ёсць і інтэрв'ю, і розныя, адным словам, падыход быў вельмі класны, і вось тады ён абвесціў збор сродкаў на экспедыцыю, бо трэба было сюды прывезці геолагаў з Расіі, каб яны хутка і аператыўна зрабілі нам усе гэтыя працы. Вось, і прабачце, ужо каторы час у экспедыцыі, уже 10 дзён, і тут ужо, не ўсё так проста, нос цячэ і ўсё астатняе. Ты каб зразумелі, я не ведаю, колькі тут, мне падаецца, зараз недзе градусаў 3-4 градусы. Так, мы сидзім просто ў зямлі на раскопе. Так, таму гэта ўсё нормально. Вось, і калі мы сюды прыехалі, атрымалася, што, адна з мэтаў была, па-першае, прасачыць стратыграфію, другая мэта была адабраць узоры для датавання. Так. Калі мы кажам пра датаванне такіх старажытных помнікаў, пра датаванне палеаліту, то тут, давайте так, ёсць два асноўных метады, которые выкарыстоўваюцца. Першы — гэта метад радыёвуглероднага датавання, або, як археолагі называюць, метад C14. Сэнс которага ў тым, што ён аналізуе перыяд паўраспаду вуглерода у нейкіх арганічных матэрыялах. Бо ўсе мы жывем, бачым сонца, накапліваем сабе вуглерод, і калі жывая істота памірае, то можна ўзяць матэрыял і пралічыць, а калі яна перастала накопліваць у сабе гэты вуглерод. Вось. Это раз. Але у нас няма арганікі. Мы пакуль што, на жаль, пакуль што не знайшлі ніводнага кавалачка арганічнага матэрыялу. Менавіта ў археалагічных напаставаннях. Я пра гэта магу таксама далей распавесці, бо геалогія тут проста вельмі цікавая. І ясна, што гэты метад мы тут выкарыстаць не можам. Плюс у яго ёсць велізарнае абмежаванне. Ён не працуе старэй за 40-50 тысяч, можа быць, зараз уже. О, цікава, я не ведаў таксама. У яго ёсць канкрэтнае абмежаванне. Што старэй, ён не прадатуе. Вось. Ёсць іншы метад, называецца метад ОСЛ-датавання. Гэта можна не записываць. Чаму ОСЛ? Не, пачакай, метад ОСЛ-датавання трэба, але я не памятаю, як ён расшыфроўваецца. Там нешта оптыка, люмінесцэнтнае датаванне, што такое. Трэба глянуць проста, як гэта правільна пішацца. Мы напішам, так. Як працуе гэты метад? Ён паказвае, калі той ці іншы геалагічны слой, у дадзеным выпадку гутарка ідзе пра вот гэтыя пясчаныя нашы адклады, бачыў сонечныя прамяні, сонечнае святло. І можна прылічыць на падставе спецыяльных аналізаў, калі гэты слой быў перакрыты. Гэтыя аналізы, гэтыя ўзоры, пробы адбіраюцца нават у цемры, уначы, каб не засвяціць усё гэта. То бишь, зараз самыя ідэальныя ўмовы, каб тут адабраць пробы. Вось. Можна, канешне, і днём адбіраць, але там ёсць таксама пэўнае абмежаванне. І пасля вось яны пралічваюць. І гэты метад, ён таксама не мае, нельга палічыць до 100, до мільёна, год до 800 тысяч, у яго таксама ёсць абмежаванні. І вось калі мы гэтыя даты атрымалі, ізноў жа апрадатавана была уся калонка, уся стратыграфія ад вярхоў нейкіх да нізоў. То бишь, там ёсць даты і маладзейшыя, там ёсць і 20 тысяч даты, і іншыя даты, але самае галоўнае, што яны усе роўна ляжаць ось у стратыграфіі. То бишь, няма гэтых пераскокаў, што тут старэй, там маладзей, а там ізноў старэй. Так, тут усё як у слаёным пірагу. Зверху вяршкі, знізу джэм, напрыклад. Так. Тут усё чётка і проста. Зверху маладзейшыя, знізу старэйшыя. То бишь, пытанне адразу як бы знікае. І вось калі мы атрымалі даты, а даты такія, што, ёсць канкрэтныя даты, дакладныя, вызначаныя, але, зараз мы пра іх не кажам пакуль што, але дакладна можна казаць, што самыя ніжэйшыя даты у стратыграфіі, которые якраз такі перакрываюць нашы археалагічныя слаі, яны старэй за 400 тысяч год.
Вось. І гэта таксама за межамі фактычна за межамі метада ўжо. Вось. Так. Это як бы, таксама так цікава, і нам яшчэ трэба працаваць у гэтым кірунку, але зараз мы дакладна кажам, што гэта самы старажытны матэрыял. Бо калі мы толькі пачыналі працаваць з Агова, у нас там была цэлая эпапея, бо гэты матэрыял не проста, не самае галоўнае знайсці яго трэба яшчэ і прэзентаваць навуковаму асяроддзю, каб яно зразумела, пабачыла і пагадзілася, што гэта сапраўды археалогія, бо, як вядома, мерзлата можуць усё зрабіць, ледавікі могуць усё. І таму археолагам, навукоўцам трэба пацвердзіць, што гэта менавіта археалогія, а не нейкія факты. Вось. І мы прайшлі велізарны шлях у гэтым кірунку. Гэты матэрыял мы паказвалі і шмат каму з Расійскай Федэрацыі. Гэты матэрыял бачылі і палякі, і славакі, вось, і нават французы. Гэты матэрыял бачыў чалавек, который з'яўляецца адным з самых такіх выбітных палеалітчыкаў Францыі, это Жак Люмлей. Гэта, ён уже чалавек вельмі сталага ўзросту, але калі ён паглядзеў, ён сказаў: тут все окей, няма пытанняў. Вось. Вось. І я што хацеў проста сказаць, калі казаў пра гэты шлях, што калісьці мы рабілі прэзентацыю, вазілі матэрыял, паказвалі ў Маскву. Вось. Ёсць такі вядомы даследчык палеаліту Хізрей Мірханаў. Ён працаваў вельмі доўгі час у Дагестане, там вельмі старажытныя помнікі, больш за 1 000 000 год некаторым з іх. І вось калі мы матэрыял яму паказалі, вось мы кажам, што пакуль што 250. Ён паглядзеў на матэрыял і кажа: хлопцы, глядзіце глыбей, нешта тут не так. І вось калі мы атрымалі гэтыя даты, нешта пачало складвацца. Бо матэрыял сапраўды выглядае вельмі архаічна. І нават калі зараз мы знаходзім гэтыя рэчы, тут вельмі складана чалавеку недасведчанаму, так, што мы знаходзім сапраўды артэфакты, а не нешта там такое, што можна там на поле знайсці. Про ледавікі і археалогію. Я магу памыляцца, і калі памыляюся, то пытанне адпадае. Але ледавікі па тэрыторыі, калі ішлі, яны прыпыняліся ў некаторых частках. Вось прыпыніліся, і ўсё, і далей не ішлі. Дык калі, напрыклад, вось цяпер мы не ведаем гэтых межаў, ці ведаем, наколькі памятаю таксама і межы нейкі там абазначаліся. Дык, а чаму вось палеалітчыкі ці тым, хто займаецца вось там даўно-даўно, проста гэтыя межы не выкопваюць, таму што там жа ледавік усё выносіць якраз вось у гэтае месца збольшага. То бок гэта былі б самыя вялікія месцы для находак. Не, так не працуе? Не, гэта так не працуе, бо, як я казаў, ледавік это жывы, і это складаная структура. Ён не заўжды выносіць. Штосьці выносіць, штосьці, наадварот, утаптавае глыбей, бо это велізарныя масы. Штосьці можа увабраць у сябе і перанесці далей. Бо, ізноў жа, ледавік — это не проста лёд, который, вось, як мы там, пэвна, у кожнага з нас у думках ёсць, што гэта проста там кіламетр льду, который ідзе на цябе, вось, і там яшчэ на 100 кіламетраў 200 там у іншы бок. Гэта структура, которая складаецца з камянёў, глебы, лёду, як бы, ўсё это ўсё ў ім. Дзесьці ёсць нейкія поласці, у которых можа быць там штосьці ўключана. І ледавік ён можа і пераносіць, і паглыбляць, і, як вось ты сказаў, выносіць наперад. Таму тут як бы нельга да яго ставіцца менавіта так, як да вось такой простай структуры, што вось ёсць у нас нейкая мяжа, нейкая рыса, і вось каля яе класна працаваць. Якраз ты мне казаў пра вось гэты метад, па якім можна гады, даты нейкія даследаваць, углевадародны аналіз. Радыёуглеродны метад. Радыёуглеродны метад. І ты казаў, што тут немагчыма, таму што няма ніякіх арганікі. Так, няма арганікі, і памятаем пра яго межы.
50 тысяч. Так. Ну, умоўна, там крышку менш 45, падаецца, вот, але ну, это ўжо за межамі. Тут немажліва это зрабіць просто. Але мне ўсё роўна пытанне ёсць. Мы калі былі на раскопках там каля Вішанковічаў, так, у асаўцы. Так. Там зразумела, што торф можа захаваць арганіку, а тут нічога не можа. Тут наогул тут можна адшукаць ці дакапацца да нейкай арганікі, ці гэта немагчыма па нейкіх там законах, што ўсё разлагаецца, нічога не знойдзеш. Слухай, ну калі вось мы гутарым з геолагамі, так, то, канешне, яны кажуць, што это немажліва, таму што гэта водна-ледавіковыя адклады. Это значыцца, што ўсё тое, што трапіла сюды, от уяві сабе, у цябе ёсць ручаіна, которая хуткая ручаіна, і ты будзеш туды кідаць арганіку. Ну, вось, ручай бяжыць, а пасля ў нейкі момант ён спыняецца, яго там заносіць пясовачкам і так далей. І арганіка, канешне, у гэтых умовах захавацца не можа. Але мы знаходзімся ў такім мега-фантастычным рэгіёне, который называецца Загароддзе. Так? Вось. І тут усё вельмі складана, таму што тут ёсць велізарная колькасць дыслакацый розных, которые могуць уключаць у сябе у тым ліку і арганічныя нейкія матэрыялы. Бо, напрыклад, на поўнач ад кар'ера Агова, у котором зараз мы знаходзімся, ёсць такая вёска Рачыца. Так. Вось, калі не памыляюсь, то пад Белазёрскам. І, дарэчы, пад Белазёрскам таксама знаходзілі матэрыялы. Там, ну, это наступны, як бы, крок. Пакуль што мы да гэтага не... Спадзяюся, стада мамантаў. Не, там таксама ёсць архаічныя рэчы, але это, як бы, ну, пасля, можа быць. Да гэтага яшчэ трэба дайсці нам. Вось. І вось у тым кар'еры там просто настолькі офігенная стратыграфія, там захоўваюцца, ну, ёсць у некаторых сценках, ёсць тарфяныя адклады старажытныя, межледавіковыя, которые, бо на момант вось вот этого припятскага ледавіка, который адсюль адышоў, тут была фактычна зона, которая нагадывала сучаснае паазер'е. Уяві сабе, это велізарная колькасць азёраў. Так. Ось, велізар, это нават не тыя азёры, которые зараз мы бачым, тут это азёры больш старажытныя, іх ужо не існуе. Але кожны ледавік пасля сябе пакідае паазер'е. Вось, которая, вось як, ну, сучасная Браслаўшчына. І вось тут было штосьці падобнае. І праходзіць час, калі гэтыя азёры пачынаюць затарфоўвацца. Мы зараз такія рэчы назіраем, дарэчы, у нас. Затарфоўвацца, зарастаць, пасля ператварацца ў балоты. Вось, і пасля прыходзіць, напрыклад, ледавік наступны, і вот ён гэтае балота, которое калісьці было возерам 20 метраў, ну не 20, ладно, там хай 10 метраў торфу, да, калі это прям супер-мега там глыбокае возера, нават некалькі метраў торфу, ён падхоплівае і альбо змінае, альбо ўмінае, альбо можа ўзяць і перанесці, і кудысьці пакласці. Вось. І калі, напрыклад, так адбудзецца, што тут, у новым кар'еры, который знаходзіцца зусім побач, там такія рэчы мы назіралі. Там ёсць арганічны матэрыял, ёсць вот это вот, ну, нейкая арганіка. Не будзем казаць, што гэта, бо не ведаем пакуль самі, але арганіка там ёсць. І калі, напрыклад, тут дзесьці там ніжэй, бо мы ведаем пра наяўнасць 4 культурных гарызонтаў, так, дзесьці ніжэй такая рэч можа адбыцца, то, ну, мажлівасць існуе, так. Зараз, ну, як бы мы нічога такога не бачылі, нічога не знаходзілі, але выключаць на 100% я б не стаў. Трэба шукаць. Мне цікава стала, што тут можна адшукаць, калі вось ёсць прыклады іншых, і да чаго, ну, што ты хочаш тут адшукаць, што можа быць супер унікальным. Гэта можа быць, не ведаю, прылада працы. Гэта можа быць сапраўды, вось калі вы знойдзеце арганіку, вы будзеце проста там скакаць на радасцях, калі знойдзеце, я не ведаю, якім-нибудь пахаванне раптам. Вось, што тут хочаш ты знайсці? Слухай, ну, пытанне стаіць пакуль што на тым, што мы павінны, па-першае, увесці гэты помнік у навуковы зварот, каб людзі разумелі, што на тэрыторыі Беларусі ёсць нешта больш старажытнае, чым Юравіча і Бердыш. Гэты помнік павінен быць на слуху людзей. Бо гэта гісторыя, так? Это першае.
адшукаць, ну, канешне, любы археолог марыць знайсці нейкія рэшткі чалавека. Да? Бо калі мы, ну, усе мы ведаем, напрыклад, пра Дзянісаўца, так? Так. Ось, і, канешне, калі тут будзе антрапалогія, то гэта зусім зменіць падыход, да, наш. Ну, не толькі наш, але зменіць падыход асяроддзя да гэтага помніка, Ну, да? так. Бо гэта будуць не проста нейкія незнаёмыя людзям каменьчыкі, але гэта будуць і людзі, да? Тое, што да чаго можна дакрануцца, гэта зусім іншы погляд. Таму, канешне, вельмі цікава было б тут знайсці нейкую антрапалогію, але мы нават гатовыя пагадзіцца проста на арганіку. Вось. Ну, то бок арганіка гэта сапраўды вельмі важная штука. Арганіка гэта вельмі важна, таму што нават наяўнасць тут мышак, грызуноў, да, гэта вельмі важна, таму што гэта таксама храналагічны маркер. Ага, так. Нават наяўнасць нейкіх малюскаў гэта нейкі храналагічны маркер. Больш дакладны, больш дэтальны. Бо калі мы кажам пра даты больш 400 000 год, это як бы, ну, кожен як бы можа падумаць, вау, як это далёка. Але ёсць храналагічныя маркеры, которые могуць больш дэтальна і, ну, это як бы гутарка ідзе не пра метады нават, а пра, ну, маецца на ўвазе абсалютныя метады абсалютнага датавання, а гутарка ідзе пра нейкія вось рэчы жывой прыроды, которые можна тут знайсці, і яны будуць больш дакладна датаваць усё гэта. Таму тут як бы ёсць над чым працаваць і шукаць самае галоўнае. То бок калі мы знаходзім тут нават гэтыя крэмні, мы знаходзім калі вы знаходзіце. Ну, так правильно, ты ж прыехаў і што першым зрабіў? Ты ўзяў у рукі вядро і пачаў выносіць, так, дапамагаць нам. Таму, канешне. Ну так, ну то бок калі гэта ёсць і мы бачым, што да гэтых крамянёў прыкладалася рука першага там чалавека, умоўна, правильно? Ну так. Мы ж па гэтым вызначаем, што гэта артефакты важныя. Значыць, тут можа быць і павінен быць недзе схаваны гэты чалавек. Но не маглі ж ніхто не паміраць у тыя часы і недзе проста ўсе сысці, правильно? Слухай, ну так, канешне, але ізноў жа, вот такое пытанне, ведаеш, цікавае ты задаў, ну, з аднаго боку правакацыйнае, з іншага цікавае. Калі мы кажам пра помнік, вот, глядзі, мы калі гутарым пра Агова, мы не кажам стаянка, мы не кажам паселішча. Мы абыходзім гэтыя тэрміны, таму што яны не зусім карэктныя. Увогуле, ну, не ведаю, ці ведаў ты, што Агова, тое месца, дзе мы зараз сядзім, яно ўключана ў дзяржаўны спіс помнікаў гісторыі і культуры. Яму нададзена другая катэгорыя. Не першы чую. Это помнік рэспубліканскага значэння. Гэта вельмі круто, правда? Так, я разумею, што гэта. Ось. І таму, калі мы падавалі яго ў спіс, ён увайшоў туды як месцазнаходжання ранняга палеаліту Агова-1. Вось так. Таму што, напрыклад, калі мы кажам пра тое, вось, ці жылі тут людзі, ці яны сюды прыходзілі, ці ўвогуле гэта пераадкладзены матэрыял, гэта таксама можа быць, да? Таму што мы толькі пачынаем з ім працаваць. Тут трэба яшчэ шмат разбірацца. Вось. Ёсць некалькі канцэпцый, гіпотэз пакуль што гэта такое. Напрыклад, адна з версій таго, што гэта пераадкладзены матэрыял, бо гэта знаходзіцца ў водна-ледавіковых адкладах. Это значыцца, што матэрыял мог быць перанесены знекуль. Але геолагі, нават на самом пачатку, калі мы працавалі з Александром Миколаевичем Матускай, ён казаў, ну, это ўсё пераадкладзена, это вот перанесена там вадой, там аднекуль. Але калі ён пра гэта казаў, ён казаў, што гэта зусім побач. Але мы працавалі тады крышку паўднёвей, так? Там метраў, ну, нават метраў на 800, можа, кіламетраў нават на поўдзень. Ну, не, ладно, метраў 800. Вось, ён казаў, што гэта кіламетр, 2, там, 3 максімум, да? Тое, што вот перанесена. То бишь, фактычна, калі зыходзіць з гэтай версіі, то месца, дзе чалавек жыў, да, яно магло знаходзіцца вось на тым кукурузным полі, дзе стаіць наш лагер, зусім побач. Так. Калі ісці туды нейкімі там велізарнымі раскопкамі, то, можа быць, там нешта будзе. Ёсць такая канцэпцыя, которую прапанаваў Александр Очередны з Расійскай Федэрацыі. Так, это чалавек, который уклаў гэты помнік вельмі шмат.
І сэнс вось які. Глядзі, мы калі капаем, мы знаходзім велізарную колькасць вось гэтых неапрацаваных крамянёў. Менавіта жаўлакі, там, ну, такія прям шмат, правда, там можна цэлую кучу скласці, калі мы дойдзем да ніжэйшых напластаванняў. І сэнс гіпотэзы ў чым? Вось уяві сабе, вот я пра гэта казаў, ручаіны, вось ёсць ледавік, вось, і ад яго цячэ велізарная колькасць ручаін, як дельта Ніла, напрыклад, да? Калі шмат усяго это адыходзіць. І гэтыя ручаіны, яны то знікаюць, то з'яўляюцца, штосьці вось перасыхае, а штосьці там праз там, паўкіламетры, там 500 метраў новае пачынаецца. І там вымываецца, як у горнай рэчцы, просто вот куча крэменю, да? Бо, як мы ведаем, каля бярозы велізарныя мелавыя адклады, так? І вось адтуль аднекуль магло вымываць гэты кремень, мел і пераносіць, так? І старажытны чалавек мог прыходзіць вось у гэтыя зоны, дзе ёсць выхады кремню, так? Як заўжды гэта было. І прыходзіць на гэтыя перасохлыя ручаіны, тут, конечно, было не зусім цёпла, але і нельга казаць, што прям мінус 40, да? Это там, тэмпература можа крышку там як цяпер тут. Ну, я думаю, што можа нават крыху вышэй, чым зараз, так. Прыходзяць збіраць і самае галоўнае апрацоўваць яго на месцы. А нейкія рэчы забіраць з сабой і пераносіць на месца, дзе ён жыў. Это, ну, такі варыянт. Гэтым можна патлумачыць, напрыклад, тое, што мы тут знаходзім не так шмат прыладаў, але знаходзім шмат адыходаў ад вытворчасці прыладаў, так? Бо тут асноўная маса матэрыяла, которая тут ёсць, это дэбітаж. Дэбітаж — это адыходы ад вытворчасці прыладаў, адыходы ад расколвання крэменю. Вось. Але тут таксама ёсць, напрыклад, рэчы, которые сведчуць аб тым, што тут выраблялі ручныя рубілы. Так? Это сколы, ну, сколы, которыми фарміраваліся эти рубілы. Ну, это вызначаецца. Тут ёсць некалькі рубілаў. Так? Яны, ну, не зусім класічныя, але тым не менш, это дакладна рубілы. Таму можна казаць, што гэта гіпотэза, гэта канцэпцыя таксама, ну, слушная і, мажліва, яна будзе адной з асноўных. Але, ізноў жа, тут трэба яшчэ шмат год працаваць. Калі так казаць, то ў радыусе кіламетра, калі ўсё перакапаць, вось проста зняць, я не ведаю, колькі тут метраў, 7 метраў, так. Вось зняць, то, можа быць, мы зможам знайсці арганіку, якая нам патрэбна, вось гэтага чалавечка. Ведаеш, я думаю, што это крышку інакш працуе, не ад таго, што там менавіта будзе помнік, так? Нават калі ён будзе там, хутчэй за ўсё ён будзе размыты і, ну, калі адтуль нешта выносіл, магло выносіць. Мы зараз кажам пра адну з гіпотэз. Так, безумоўна. Не трэба казаць, што это канстанта. Пра адну з гіпотэз. Калі нават адтуль магло нешта выносіць, то там таксама будзе ўсё размыта. Тут гутарка ідзе пра нейкую неардынарную сітуацыю. Вось, напрыклад, ёсць такі вядомы помнік Дманісі, так? Ведаем пра яго. Ну, не памятаем, значыць. Вось, это Грузія, і там атрымалася, што капалі нешта сярэднявечнае, падаецца, я таксама не вельмі добра ведаю, але трэба мы ўставім тут падцягнуць, як бы, да, эту базу. І вось там атрымалася, што пад нейкім не вельмі старажытным помнікам, там пра нейкую глыбіню прыкапалі, хоба, і знайшлі старажытны матэрыял, пачалі капаць, і бац, знаходзяць нейкую неардынарную сітуацыю, у которой захоўваецца арганіка. І не проста арганіка, а захоўваецца антрапалогія. Разумееш, это просто пераносіць усё і робіць гэты помнік адным з самых яскравых на тэрыторыі Еўропы. Ну, Грузія ж Еўропа, правильно? Так. Робіць яго адным з самых яскравых на тэрыторыі Еўропы. Таму усё можа быць. Тут трэба проста мэтанакіравана і сістэмна працаваць. Вось цяпер я зразумеў, калі ты кажаш, што не на адно жыццё тут хопіць, каб даследаваць усё гэта. Асабліва, калі казаць пра тое, што, ну, сапраўды, калі па 7 метраў капаць, а тут, можа, там і 8 будзе. Не, тут будзе больш. Глядзі, умовы залягання, так, вот нават калі па старых кар'ерах нам усё распавядаць, то глыбіня залягання матэрыялу ад 6 до 12 метраў.
это тое, што толькі было бачна. Зараз мы знаходзімся на 7 метрах. Так. І глядзі, мы толькі знялі першы культурны гарызонт. Чаму мы тут так вольна сядзім, напрыклад? Таму што пад намі пэўная стэрыльная праслойка, так? Там, не ведаю, будзе 10 сантыметраў 40 альбо паўметра нават. Таму мы тут можам зараз так вольна сядзець. Чаму, напрыклад, калі ты прыехаў, мы сёння капалі тут рыдлёўкамі, да? Бо, напрыклад, учора мы тут сядзелі ўсе на савочках, тут было вельмі шмат працы, менавіта такой далікатнай. А зараз мы ўжо так сёння так бадзёра здымалі, таму што часу мала, і нам трэба прынамсі прайсці гэтую стрільную праслойку, каб выйсці на культурны гарызонт нумар 2. Вось, таму вот сёння так атрымалася, што і вы прыехалі, і мы можам зняць падкаст прямо так, вот тут. Так, ды гэта значыць, што так, вось ты спачатку сказаў, што шкада, што не прыехалі учора, тут былі усе як на гэтым на месяцы, ты казаў там. Так, быў такі, мы ж, глядзі, мы калі капаем і знаходзім нейкія артефакты, мы пакідаем іх на слупочках такіх, да? Вось, і спрабуем апусціцца ніжэй, пакуль не дойдзем да нейкага іншага пласта, альбо не знойдзем нейкія іншыя рэчы проста. Таму што тут вельмі шмат часу займае фіксацыя. Мы фіксуем усе рэчы у 3 каардынатах, і гэта, канешне, вельмі цягнець, так? Ну так, гэта такая марудная праца. Марудная праца, менавіта. Так, ты ж сам бачыў сёння, бачыў, да, на фіксацыях, калі мы былі. Я бачыў відэа, дзе ты не так даўно ездзіў на яшчэ адзін кар'ер у пошуках таксама, умоўна, там, не ведаю, маманта, я не ведаю, слана ці каго, насарога. Я хацеў спытаць, вось у мяне было пытанне такое, ці цяпер, вось на сённяшні момант, кожны кар'ер мае свайго археолага. Ну, то бок, насамрэч, я так разумею, што калі нехта капае глыбока вельмі, гэта мусіць так быць. Ці гэта таксама не працуе? Ведаеш, гэта таксама адзін з метадаў пошуку палеаліту, гэта даследаванне кар'ераў, так? Але кар'ер, ён жа ж не капаецца так, што вот сёння мы пачалі капаць кар'ер, і заўтра мы ўжо выйшлі на пластаванне там з чымсьці, да? Вот, напрыклад, новы кар'ер, который тут распрацоўваецца, мы займаемся яго маніторынгам ужо, пэўна, гады 3, можа быць, да? 22-й, пэўна, год пачатак, калі мы пачалі сюды ездзіць на той кар'ер і глядзець, а што ж там такое. І ведаеш, вот за гэтыя гады, там адзінкавыя рэчы толькі трапляюцца, да? Адзінкавыя проста. І вот уяві сабе, гэта кар'ер, гэта таксама як, ён распрацоўваецца ўвесь час, і за ім трэба глядзець штогод, да? Альбо штомесяц прыязджаць і назіраць, а што новага зроблена. Так не можа быць, бо, ізноў жа, культурныя напластаванні могуць быць так, што вось яны ёсць на нейкім кавалку, это агова як бы пашанціла, бо ён вялікі. Так? І, дарэчы, гэтым, можа, вот, вяртаючыся да таго, што я казаў, памеры помніка, пэўна, можна растлумачыць ось гэтымі дельтамі, да? Тое, што я казаў, як дельта Ніла. Ён велізарны, можа быць. Менавіта па гэтай прычыне. Вось. І усе кар'еры, канешне, трэба маніторыць, трэба сачыць за іх дзейнасцю, назіраць за адкладамі, так? І глядзець, ці ёсць там нейкія сляды дзейнасці чалавека, бо, ізноў жа, як я казаў, агова гэта скрыня Пандоры, которая открывае абсалютна іншыя перспектывы для палеалітазнаўства. Таму, канешне, кар'еры патрабуюць нагляду. Без кар'ераў немажліва знайсці палеаліт, асабліва такі старажытны. Яны неабходныя і патрэбныя, але трэба назіраць. Дык атрымліваецца, і таксама вы можаце прыпыніць працу цэлага кар'ера, калі раптам яны на нешта там нарвуцца. Дык яны вас так і не вельмі любіць павінны. Ты такое ўражанне, што это прям заказанае пытанне ад гэтага кар'ера. Не, проста калі так падумаць, што сапраўды, то бок я з чым спраўноўваю, гэта калі вось, напрыклад, у Брэсце, калі там хацелі збудаваць дом і адкапалі косткі. Вось, потым атрымалася, што там шмат костак вось пахаваных, там расстралялі габрэяў. Але там жа прыпынілі ўсё, і ніхто не мог далей будаваць дамы. Вось, я пра такое тут, атрымліваецца, працую так і з кар'ерам? Не, ведаеш, яно так не працуе, бо трэба заўжды разумець, што няма кар'ера, не так. Калі не будзе працаваць кар'ер, не будзе і нашых знаходак. Дарэчы, так, у два бокі. Таму гэта павінен быць абсалютны сімбіоз, калі працуюць кар'еры і
назіраюць археолагі. Нават калі археолагі нешта знаходзяць, канешне, можна прыпыніць там нейкі участак, нейкі кавалачак, так. але это ўсё часова. І зноў жа археолагі, ну, крышку марудней можа будзе на нейкім участку, але археолагі выпрацавалі, а тэхніка забрала і звезла. Ну, дарэчы, так. Той же пясок, і тэхніка можа дапамагчы табе ў тым, што ты капаеш. Таму, канешне, гэта ўсё трэба разглядаць як абсалютны сімбіоз. Таму што без кар'ера няма, ну, палеаліт знайсці больш складана. Я прыдумаў, без кар'ера няма археолага кар'еры. Всё. Сёння мы бачылі, як даставаліся адсюль гэтыя крамяні, там розныя маленькія кавалачкі. Наколькі складана рабіць класіфікацыю іх і наогул, ну, то бок яны ўсе выглядаюць аднолькава. Ну, то бок там гэта вялікі камень, гэта трошкі меншы, а ты некаторыя проста адкідваеш і кажаш, гэта не падыходзіць. Вось што ты адсюль дастаеш і як складана гэта ўсё зразумець, што гэта? Ну, глядзі, як я казаў, мы знаходзім, ну, па-першае, класіфікацыя ў археалогіі, яна распрацавана ўжо не адно стагоддзя, так? Бо, як вядома, даследаванне палеаліту і каменнага веку, яно мае досыць вялікую гісторыю, которая ўжо мае не адно стагоддзя, так? Таму распрацаваныя класіфікацыі, яны розныя для кожнага перыяду, бо, вось, напрыклад, тое, чым займаюся я для сваёй дысертацыі, гэта мезаліт, там зусім іншае. Вось, і гэтыя класіфікацыі паміж сабой не, ну, яны розныя, давай так. Але пры гэтым тэхналогіі кремніапрацоўкі і ідэя, которую чалавек укладае ў кремень, яна не мяняецца, так? Ёсць нейкая агульная, ну, давай так, ёсць канкрэцыя кременёвая, ёсць жаўлак, з которага скалваюць сколы нарыхтоўкі. Пасля з іх робяць прылады, альбо сам жаўлак, сама канкрэцыя з яе робяць прыладу, так і апрацоўваюць, каб менавіта з гэтага жаўлака, з гэтай канкрэцыі атрымаць нейкую прыладу, так? Это вось, калі мы кажам пра вось гэтую двухбаковую апрацоўку, пра рубілы, так, то яна ж не робяцца, ну, яны робяцца з нейкіх сколаў, але масіўных сколаў, так? Вось, і, канешне, чалавек закладае першую, ну, закладае заўжды нейкую ідэю ў тое, што ён робіць. Это не можа быць так, што я прыходжу, там, стукнуў раз, стукнуў два, і ўсё, у нас вот, ўсё паехала, так? Атрымалася. Заўжды павінна ў галаве быць нейкая канцэпцыя, нейкая ідэя, як гэта зрабіць, так? І таму, калі мы тут знаходзім нешта, а яно вельмі адрозніваецца ад таго, што мы ведаем у археалогіі каменнага веку, у кремніапрацоўцы, так? Тут трэба падыходзіць да ўсяго вельмі, вельмі асцярожна і акуратна. Але памятаем, што мы знаходзімся з вамі на месцы, дзе ёсць выхад крэмня, выхад сыравіны. І таму звычайна тое, што тут адкідваецца, тое, што не мае ніякіх слядоў апрацоўкі, бо калі мы будем збіраць нават жаўлакі крамянёвыя з сабой, да, яны бываюць розных памераў ад такіх да такіх, то, ну, проста не будзе дзе захоўваць гэта. Таму адкідваюцца натуральныя рэчы, которые не маюць ніводнай прыкметы дзейнасці чалавека. Калі ёсць хоць нейкі сумнеў, так, канешне, это ўсё кладзецца. І таму менавіта я хожу і кожную знаходку збіраю і на яе гляжу, так? І калі гэта рэч без нават адзінага скола, который можа быць звязаны з чалавекам, канешне, я гэтага не бяру. Нават калі ёсць жаўлакі відавочна натуральныя, але яны маюць хоць адзін скол, хоць адзін негатыў скола, я іх збіраю. Чаму? Таму што у далейшым пры працы камеральнай з гэтым матэрыялам будзе вельмі важна паглядзець на тое, а ці не падыходзяць асобныя сколы да гэтага жаўлака, то гэта таксама нюанс такі, да, который будзе пасля разбірацца і распрацоўвацца. Таму, канешне, працаваць з гэтым матэрыялам вельмі складана. Ён вельмі нетыповы для усяго таго, што мы ведаем пра каменны век Беларусі. Тут трэба як бы крышку памяняць мысленне. Увогуле, калі ты працуеш з больш старажытнымі перыядамі, то трэба змяніць крышку парадыгму погляду на сам артефакт. Так? Што гэта такое?
это раз. По-другое, ну, вот калі мы казалі пра тэхналогіі, да, расшчаплення крэменю, то, напрыклад, верхні палеаліт і усе маладзейшыя эпохі, яны арыентаваны на расшчапленне прызматычных формаў нуклеусаў. Так? Это такі тып нуклеусаў, калі ў цябе ідзе арыентацыя на атрыманне пласціністых нарыхтовак, такіх даўгіх выцягнутых пласцінак. Зразумела. Вось, а калі мы, напрыклад, ідзем у сярэдні палеаліт і раней, то там ўсё па-іншаму. Там трэба глядзець на адшчэпы. Адшчэп — это такая нарыхтоўка, которая па сваіх параметрах, суадносінах даўжыні і шырыні, яна, ну, можа быць, у прынцыпе, рознай. Да? Калі пласціна, яна павінна быць, даўжыня павінна быць мінімум у 2 разы болей, чым шырыня, то адшчэп, ён, наадварот, ён шырэйшы, чым даўжэйшы. Так? То бишь шырыня больш, чым даўжыня. Вось. І чалавек таго часу, ён арыентаваўся на тое, каб рабіць як мага болей вось менавіта адшчэпаў. Пласціны — гэта хутчэй выпадковасць тут. Вось. А якраз такі адшчэпы — гэта асноўны тып нарыхтоўкі, который выкарыстоўваўся, бо іх можна, па-першае, выкарыстоўваць як нарыхтоўкі для стварэння прылад, напрыклад, скрэблаў, стварэння прылад, напрыклад, як рубілаў. Так? Таксама можна рабіць на вялікіх масіўных адшчэпаў, бо тут у трэцім культурным гарызонце якраз такі велізарныя формы. Там з мужчынскую далонь ёсць адшчэпы, то бишь это ўжо такія макраформы тут ідуць. І, ну, канешне, это складана. Таму вот, усё, што мы тут знаходзім, мы спрабуем максімальна фіксаваць і максімальна збіраць, калі там ёсць хоць адзіная прыкмета і адзінае падазрэнне на тое, што тут могла быць рука чалавека. Максім Чарняўскі проста казаў, класную рэч сказаў, што людзі, якія жылі, ну, праўда, таксама там не зусім тыя людзі, якія жылі, што на нічым не адрозніваліся умоўна ад нас, то бок у іх былі там нейкія эмоцыі, на нічым займаліся. Я зараз падумаў, а раптам тут быў нейкі дзіцячы садок, і гэта дзеці проста гуляліся і якраз рабілі, што хацелі, там умоўна, там адбівалі нешта і ўсё такое. Вось, але гэта так. Ну, ведаеш, вот наконт эмоцый, то у мяне заўжды ёсць такая ў галаве як бы канстанта, што людзі ніколі не адрозніваліся адзін ад аднаго. Ну, ясна, антрапалагічна, там нейкіх... Ну, так, гэта зразумела. Да, але калі мы, напрыклад, звернемся да сучасных там прадстаўнікоў жывёльнага света, которые найбольш падобныя да чалавека, это малпы, так? Так, так. То мы ведаем, што ў іх ёсць тыя самыя эмоцыі, яны могуць дэпрэсаваць, яны любяць, яны перажываюць, і таму, канешне, чалавек не адрозніваецца ў гэтых сваіх нейкім унутраным свеце, менавіта эмацыйным. Мы такія самыя, як і нашыя продкі. Проста крышку на іншым, на нейкай іншай ступені развіцця. Вось. Ну так, і тады вось я задам гэтае пытанне тады, што вось можна сказаць пра гэтых людзей, якія жылі тады? Ну, умоўна, людзей, ну людзі, пра людзей, якія жылі тады. І асабліва, калі, ну 400 000 гадоў. Ты можаш уявіць сабе 400 000 гадоў? Ну так, бо мы, вот, глядзі, мы з табой сядзім зараз на слоі, узрост которого 400 000 гадоў. Вось, што вось археолагі могуць сказаць пра тых людзей? Трэба вызначыцца з тым, хто гэта быў. Калі мы кажам пра 400 000 гадоў, то тут гутарка можа весціся, ну, прынамсі, пра 2 тыпы чалавека, так? Гэта гільдельбержскі чалавек, это, як бы, першы, ну, тое, што найбольш падыходзіць сюды, і можа весціся пра нейкія раннія, вельмі раннія формы неандертальцаў альбо протанеандертальцаў, так? Ну, ёсць такая класіфікацыя. Вось. Мы, канешне, больш спадзяемся ўсё ж такі, што гэта гутарка ідзе пра гільдельбержца, што гэта ён. Калі казаць пра сам матэрыял... Пачакай, а чаму спадзяецеся менавіта на яго? Ведаеш, чаму? Таму што вельмі, ну, не тое, што мала, а яны, напэўна, у прынцыпе пакуль што адсутныя. Не, ёсць, пэўна, ладно, не буду хлусіць, ёсць пэўныя прыкметы, што ёсць нейкія ўсё ж такі
формы артефактаў, і это не адсюль, это менавіта з кар'ераў старых, которые нагадваюць нейкія вельмі раннія такія архаічныя неандертальскія рэчы. Ага. Але ізноў жа гэта можа быць і гейдельберж, бо это, ведаеш, пераходныя этапы ў археалогіі яны заўжды праблематычныя. Асабліва такіх гадоў. Так. Але ўсё ж такі агульная маса матэрыялу паказвае, што гэта нешта вельмі старажытнае. І яна адназначна больш старажытная, чым тое, што мы ведаем пра неандертальцаў. Так? Таму хутчэй за ўсё. Так? І зноў жа паўтаруся, гэта не вырашанае пакуль пытанне, але мы спадзяюся, да гэтага прыйдзем, калі правядзем больш глобальныя даследаванні. Калі мы глядзім на ўвесь гэты матэрыял, то першае, што нам прыходзіць з тыпалогіі, з таго, што мы ведаем з археалогіі палеаліту ў цэлым, што ў дадзеным выпадку мы вядзем гутарку пра Ашэль, пра ашэльскую культуру, пра ашэльскую эпоху. Вось. І пра гэта ўжо можна нешта казаць, заходзячы з нейкіх аналогій, нейкіх помнікаў, которые вядомы. Мы ведаем, што яны карысталіся ручнымі рубіламі, которые былі адным з асноўных тыпаў прыладаў. Мы ведаем, што яны выкарыстоўвалі скрэблы, которые былі распаўсюджаны, што яны секлі дрэва, рабілі, палявалі на жывёлаў, так? Буйных, і ў дадзеным выпадку гутарка вядзецца нават не пра мамантавую фауну, а пра больш ранніх тыпы жывёлаў, пра сланоў, напрыклад, так, которые таксама хадзілі па нашых тэрыторыях. Ну, гэта супер складана ўявіць, так? Так, але гэта было. Это складана ўявіць, але трэба падысці да таго, што мы ўвогуле стаім зараз на нейкіх новых этапах развіцця палеаліту і новых этапах разумення нашай беларускай гісторыі, так? Менавіта ранніх этапаў. Усё перабудоўваецца, ідзе проста змена нашага мыслення, бо яшчэ там 20-30 год таму, я думаю, што у любога археолага Беларусі на той момант запытацца, ці можа быць у Беларусі Ашэль, все-таки поглядели, сказали, конечно, нет, ты что. А тут атрымалася так, што мы якраз таки зараз стаім на змене вось гэтых эпох уяўлення, так, і таму, канешне, это ўсё складана. Складана не толькі мне, але складана і ўсім калегам, складана і, я думаю, усім беларусам, таму што шмат людзей нават, па-першае, не чула, што ёсць такі старажытны помнік, а па-другое, не ўсе вераць у тое, што да ладно, у Беларусі да 400 000 год, да як такое можа быць? Так, гэта сапраўды складана паверыць. То бок, з дзяцінства ўсё толькі адно і тое ж, кожны год ты ведаеш і вывучаеш, а тут нехта прыходзіць, кажа, не. І не просто трошкі, а просто, кажем, у нас тут вось Ашэль, ты кажаш. Это, ведаеш, это працоўная версія. Я просто агулам ўсё роўна, так. Што самае ўжо каштоўнае вы тут адкапалі, знайшлі? Нешта ёсць такое, што, хаця б, не ведаю, адзін крэмень, які незвычайны, там нешта такое. З гэтага сезона ці агулам? Агулам. Слухай, шмат ёсць рэчаў, так. Па-першае, гэта вось гэтыя формы рубілаў, которые тут ёсць. Тут на сённяшні момант ёсць, прынамсі, 2 ці 3, памыляюся, бо калекцыя больш 7000 артефактаў, которые прям вот як з падручніка, так. Па-другое, тут ёсць вельмі цікавыя рэчы, которые зроблены не з крэменю, а з іншых парод камня. Ого, так, это яшчэ не чую. Так. Тут ёсць, напрыклад, пікападобныя формы, ёсць такая тыпалагічная катэгорыя прыладаў. Трэба, пэўна, яе паказаць, каб зразумець, як яна выглядае. Вось, яе вельмі проста зблытаць з чоперам, напрыклад, але, ўсё ж такі, археолагі называюць яе менавіта так. І нахова ёсць цэлая серыя вырабаў такога тыпу, которые зроблены не з крэменю. А калі мы кажам, што тут ёсць не толькі крэмень, то гэта адразу, ізноў жа, крышку мяняе падыход, што, калі крэмень калоўся так вось там, это калі мы кажам пра тых, хто не вераць у гэты матэрыял, пра тое, што з крэмня там магло там само адкалоцца там, але тут ёсць вырабы не з крэмeniu, а это ўжо
зусім іншы погляд. Ну так. Тут Розумієш, уже не скажеш, іншы што матэрыял гэта выкарыстоўваецца. То бишь, значыцца, што чалавек сапраўды быў у гэтых мясцінах, сапраўды здабываў крамянёвую сыравіну, але сітуацыйна таксама выкарыстоўваў і тое, што было прыдатна для расколвання. Ну так, як мінімум спрабаваў нечага яшчэ рабіць. Так. Таму Крута. тут як бы крутыя рэчы ёсць. Калі калекцыя будзе апублікавана, мы да гэтага ідзем, як бы гэта вельмі не хутка, бо шмат матэрыялу і шмат з гэтым разбірацца, але я думаю, што першыя такія вельмі грунтоўныя і глобальныя публікацыі чакаюць нас ужо ў наступным годзе. Можа, нават напрыканцы гэтага года нешта будзе. І адразу тады на ўздагон пытанне, добра, апублікавана, а самі гэтыя прылады, яны ёсць ужо ў нейкіх музеях, можа, ці яны толькі потым, пасля апублікацыі, будуць перададзены некуды, ці яны пакуль проста будуць захоўвацца ў вас? Па-першае, пакуль што ідзе праца з калекцыі, то бишь гэта трэба разабраць, усё класіфікаваць і толькі пасля гэтага перадаваць. Але ёсць такі невялічкі спойлер. Тое, што некаторыя вырабы, не ўсе пакуль што, будуць у новай экспазіцыі Нацыянальнага гістарычнага музея. О, гэта крута. Але это спойлер. Ты пра гэта не чуў. Агова будзе ў музеях, прынамсі ў адным дакладна, а можа быць і ў некалькіх нават. Калі казаць пра артэфакты і музеі, што там іх можна перадаваць, не перадаваць, яны пакуль у вас захоўваюцца, таму што іх трэба пісаць. А што можна зрабіць вось такімі помнікамі? То бок ёсць там Білаерская пушча, а ці будзе археалагічны помнік, напрыклад, тут у Агова? Як гэта можа наогул выглядаць? Што можна паказаць тут? Паказаць там 2 крэмня? Ці паказаць вось... ладно, сцена, гэта, конечно, прыгожа. Слухай, тут, мне падаецца, вельмі шмат мажлівасцяў ёсць, як гэта ўсё паказаць. Па-першае, мы знаходзімся зараз з табой вот там, дзе цемра, которую гледачы, пэўна, не пабачуць, яны пабачуць толькі прыгожы профіль, але вакол нас ноч і ўсё цёмна, але там велізарны кар'ер. І там вельмі прыгожыя пейзажы, гэта фактычна як кратары на Луне, которые зараз параслі дрэвамі. І вось як мне бачыцца, музеіфікацыя такіх аб'ектаў, яна павінна выглядаць максімальна натуральнай. Гэта значыцца, што мы не павінны рабіць тут нейкіх там каласальных будынкаў там з экспазіцыі і так далей, а прасцей, ведаеш, зрабіць нейкія экатропы, напрыклад. Паставіць банеры, паставіць QR-коды, бо мы зараз жывем у вельмі такім асяроддзі, которое дазваляе нам глядзець на тое, што было праз нашы смартфоны, там айфоны, што ў каго ёсць. Зноў жа, праз інтэрнэт. Таму, канешне, я б, напрыклад, тут рабіў нейкі такі экатурызм з выхадам на вось такія разрэзы, а вось як захаваць такія сцены, так, вот наши профілі, наши разрэзы з культурнымі слаямі, гэта ўжо пытанне хутчэй да музейных супрацоўнікаў і да рэстаўратараў, магчыма, да будаўнікоў, бо, канешне, калі захаваць у нейкім выглядзе вот тое, што мы з табой зараз бачым, гэта было проста фантастычна. А проста уяві сабе, калі такая сцяна будзе вось не толькі на гэтым кавалку, дзе мы зараз сядзім, а будзе там на некалькі сотен метраў. І чалавеку будзе паказана, адкуль браліся датыроўкі, дзе першы культурны гарызонт, дзе другі, дзе трэці, так? І дзе ледавік, насамрэч, дзе ледавік, дзе ледавік, і чалавек, напрыклад, там сфотаграфаваўшы той QR-код, ён можа пабачыць і акунуцца ў тое, як это выглядала, альбо, напрыклад, увогуле апрануць які-небудзь 3D-акуляры, там, дзе як это зараз называецца, 3D-рэальнасць трапіць. Да рэчы, прагулкі вось тут можна... Да, вот уяві сабе, ты можаш прагуляцца па вот гэтых мясцінах і пабачыць, як гэта магло выглядаць. Это, конечно, велізарная праца, так, але мне бачыцца гэта вось усё ў такім выглядзе, не ў класічных вот такіх музейных выстаўках і экспазіцыях, а менавіта самі мясціны, сама тэрыторыя, вот як такі экатурызм з археалогіяй і нейкімі такімі інавацыйнымі штучкамі. Сапраўды, мне падаецца, што цяпер гэта нашмат прасцей паказваць, тому што і пытанне пра музеі было, што калі прыходзіш у музей,
і ты бачыш вось зал археалогіі, ты бачыш, што там ляжаць нейкія прылады працы, там крамянёвыя, нешта яшчэ, нейкія малюнкі гэтых людзей, якія там трошкі там згорбленыя умоўна, і ты прыходзіш далей, дзе можна паглядзець там срэбраную манету часоў рымскай імперыі, і гэта табе цікавей часцей за ўсё. Вось мне таксама вось я зразумеў, што такім чынам можна паказваць гэтыя рэчы. А на што звяртаць увагу, напрыклад, калі ты прыходзіш проста ў школьны музей, ты бачыш пакойчык археалогіі. Вось на што трэба нам звярнуць увагу, каб там прыпыніцца хаця б на 5 хвілін? Ну, ведаеш, тут як бы пытанне ізноў жа да таго, як будуецца экспазіцыя, так, то бо заўжды можна зрабіць так, каб гэта было цікава для звычайнага наведвальніка. Вось, напрыклад, уяві сабе момант, калі ты бачыш на выставе вось гэта ручное рубіла, там ці нейкі наканечнік стрэлы, который ляжыць там за шклом. Уяві сабе момант, калі ты можаш яго пакратаць, патрымаць у руцэ, але пры гэтым не здолееш забраць. Ведаеш, ёсць, ну, я просто бачу ў музеях так, як это робіцца. Калі ты, вот як малпачка, ведаеш, калі даць засунуць, малпа засоввае руку, напрыклад, у шклянку якую-небудзь, Так. а там ляжыць банан. Яна яго бярэ і спрабуе дастаць, але не атрымліваецца. Яна можа дастаць руку, адпусціўшы банан, але не дастаць яе з бананам. Так? І вот уяві сабе, што ты можаш прыйсці ў музей, пакратаць нейкую рэч, вот, ну, бо іх, ну, праўда, іх вельмі шмат, і як бы можна такое дазволіць у некаторых выпадках, альбо зрабіць, напрыклад, супер-мега-рэпліку, которую чалавек можа, да якой чалавек можа дакрануцца, так, паглядзець, там, нейкі візуалізацыі. Ну, нам увогуле не хапае вось этой візуалізацыі, не хапае сучасных тэхналогій, каб мы бачылі, не толькі глядзелі, але і бачылі, як гэта робіцца, як гэта выкарыстоўваецца, якія, напрыклад, ёсць аналогіі такіх самых рэчаў, але, напрыклад, больш крутыя ў іншых краінах, так? Каб мы проста вот усё это бачылі і параўноўвалі, да, што мы частка агульнага свету, што мы не самі па сабе, а што мы проста з'яўляемся часткай агульнай цывілізацыі. Таму тут трэба трэба крышку мяняць, пэўна, нейкія падыходы. Ну, як ты кажаш, што цяпер мяняецца падыход і вось уяўленне археалогіі, асабліва калі казаць пра палеаліт, то можна сказаць, што трэба таксама мяняць і вось стаўленне да музеяў гэтага. І класна ты сказаў, што дакрануцца вось тыя самыя наканечнікі крамянёвыя, якія мы капалі, і ну насамрэч, ну, вельмі класна апрацавана, і калі ў руках вось мы трымалі, а ў музеях сапраўды не магу. І калі былі б копіі, калі б можна зразумець, як гэта робіцца, ці гэтыя каменныя сякеры, наколькі яны адшліфаваныя, ну, то бок яны ж там дасканалыя часам бываюць, трапляюцца, гэта ж, ну, таксама было б класна. Так, просто вот уяві, што ты можаш прыйсці дакрануцца, да, ты звычайны чалавек, але пры гэтым ты кратаеш і вау, ты дакранаешся да гісторыі, не проста глядзіш на яе збоку, але ты трымаеш у руках сапраўдную. Ну, магчыма, так і археолагу больш бы стала. Ну, магчыма. Пра Агова мы, думаю, дастаткова паразмаўлялі, і гэта, канешне, капец. Ну, у сэнсе, што нам слухай, ведаеш, вот у мяне ёсць, так. нам холодна, а вот, ведаеш, давай я тебе задам одно пытанне. Вот ты сюды трапіў упершыню, так? Так. І вот распавядзі пра свае ўражанні, ну, нават мне цікава пачуць іх, вот што ты думаеш пра гэта, трапіўшы ў сам раскоп і вось седзячы над стенкай вышынёй 7 метраў. Калі прыехаў, пабачыў зверху, я вельмі здзівіўся, што настолькі шмат трэба капаць, і наогул можна капаць у археалогіі. Нам тады дакладна казалі, што типа, ну не, там, гэта не можа там доўга там капацца, таму што ёсць мацерык і ўсё там. І гэта, звычайна, даволі хутка можна дакапацца да яго. А потым спусціўся, пабачыў, вось колькі тут натыкана ўсяго, і таксама падавалася, ну што тут можна адкапаць, ну вось якія знаходкі. І карацей, агулам я магу сказаць, што калі я пабачыў гэта, мне адразу зразумела стала, што я типа дакранаюся да нечага грандыёзнага. Ну, то бок, што дакладна я раней не мог пабачыць вось тут, ну, умоўна, ў Беларусі дакладна. І адразу пачынаеш думаць, ну, можа, сапраўды там якіх там 200 000 гадоў. Ну, разумееш, ну, типа, ўжо там трошкі даверу становіцца больш. Вось, таму што, ну, типа, калі столькі капаць, ну, то яўна там усё больш і больш гадоў. Вось прыкладна так і пра гэта думаў. Хаця, ну, я не ведаю, як вы капаеце. Ну, слухай, это складаная праца. Тут
Без людей, конечно, без волонтеров, которые приехали, абсолютно неможливо было б це зробити. Тут, ну, просто ось ми зробили, от гляді, отрымліваецца, ми почали у минулую суботу, так, ну, завтра от якраз буде тиждень, фактично, Так. як ми почали, і ось усё вот это зверху, да, вот этих вот жовтих пластов, которые ми бачимо верхні, да, от, Так, так. гэта было зроблена за 2 дні, фактично. Ну, там, Капець. третій день ми там добирали, нешта почищали, а ось менавіта самая такая скрупулёзная праца, яна пачалася якраз таки ось ад гэтых пластов верхніх. І вот гэта тое, што мы зрабілі за тыдзень. Мгм. То бишь, уяві сабе, да, от верх мы зрабілі там за 2-3 дні, да, дабілі, далей ўсё пачынаецца такое марудненькае. Ось, таму, ну, разумееш, да, вось аб'ём верхні і Мгм. ніжні. Мгм. Не, і тут яшчэ таксама, каб уявіць, мы сядзім каля сцяны, і карацей, у супрацьлеглы бок, я думаю, што да нас гэта 1/3 толькі, што тут сюды выкапана. Ну вось так, гэта. так. Бо тут агулам тут дзесьці будзе метраў 30, пэўна. Ну, ладно, 25-30 метраў агулам мы ўскрылі зараз. І я яшчэ хацеў спытаць пра іншыя раскопкі. Насамрэч вельмі цікава, таму што мы, напрыклад, у наступным годзе раптам даедзем туды, дзе вы яшчэ капаеце, на возера Сялява. Так, это адзін з асноўных нашых раскопаў. Вось, і я просто таксама трошкі чытаў, чым ты там яшчэ займаешся, і вычытаў, што вось на возеры Сялява апынулася, што пакуль найстаражытнейшыя гэта могілкі, можа, як? Могільнік, так, на тэрыторыі Беларусі, які цяпер вось мы ведаем. Правильно? Ну так, ты не склусіў. І я бачыў фоткі, што там не просто там могільнік, а там нейкія зубы ўжо знаходзілі, нейкія яшчэ нейкія знаходкі. А распавядзі хаця б трошкі пра яго. Слухай, ну, помнік вельмі цікавы. У першую чаргу ён цікавы тым, што ён знаходзіцца ў вельмі незвычайнай лакацыі. Гэта выспа пасярод возера. І яшчэ трэба адзначыць, што мы зараз у Брэсцкай вобласці. А гэта поўнач Мінскай вобласці. Так, гэта амаль бліжэй да Віцебскай. Так, мяжа, так. памежжа, фактычна. І, ну, гэта, конечно, геаграфія. Што цікавага там? Там на сённяшні дзень вядома 3 помнікі археалогіі. Это Клішына-1, Клішына-2 і Клішына-3. Ну, як археолагі даюць нумары. Клішына-1 гэта гарадзішча, которое капалася з 99-го года по, там, не памятаю, 19-й ці 20-й год. Там даследаванні праводзіліся. Вось, там ранні жалезны век, нейкія больш познія матэрыялы траплялись, ёсць селішча, это Клішына-2, там таксама ранні жалезны век, там 7-е стагоддзя нашай эры ёсць. О, так. Больш бліжэй да нас. І вось калі мы там пачалі працаваць, чаму мы там пачалі працаваць? Вот самае галоўнае. Таму што акрамя вот этих матэрыялаў жалезнага веку і больш позніх, там яшчэ былі краменьчыкі розныя цікавыя. І не толькі краменьчыкі, там яшчэ былі і вырабы з косткі, которые адразу так я на іх глядзеў, калі вельмі доўга, мне узнікалі пытанні, што яны могуць быць больш старажытнымі. І тут атрымалася так, што вось мы на гэта глядзелі і пачалі самі там працы пачалі праводзіць, знайшлі помнік Клішына-3, і вось яго доўга даследавалі на працягу 4 сезонаў. Вось у наступным годзе будзем працягваць. Там матэрыялы ранняга неаліту, самыя познія, это самая першая кераміка на той тэрыторыі, которая ўзнікла, і матэрыялы ранняга мезаліту. Вось мы у гэтым годзе скончылі нарэшце даследаванне жытла таго часу, даследавалі яго 3 сезоны. Вельмі складаны аб'ект, але, ну, падаецца, мы яго скончылі ў гэтым годзе. Там вельмі шмат цікавых матэрыялаў. Але вернемся да помніка Клішына-1, да гарадзішча. У 2019 годзе быў такі сумесны праекцік у нас з нашымі калегамі, сэнс которага палягаў на пошуках старажытных антрапалагічных матэрыялаў з тэрыторыі Беларусі. Гутарка вядзецца не пра сярэднявечча, а менавіта пра матэрыялы больш старажытныя, ад эпохі ранняга жалезнага веку і ніжэй. Вось. І я ведаў, што на Клішына-1 на гарадзішчы ёсць матэрыялы антрапалагічныя, але яны не даследаваліся. І вось мы узялі адтуль узоры з 3 пахаванняў, которые там былі вядомы, і аддалі іх на ДНК-аналіз і на
радыёвуглероднае датаванне. Мгм. І там атрымалася вельмі прикольна, што самае старажытнае пахаванне было прадатавана эпохай ранняга мезаліта. Мгм. Вось. І яно было крышку ў пераадкладзеным стане. Чаму? Таму што жыццядзейнасць на гарадзішчы ў эпоху ранняга жалезнага века прывяла да таго, што больш ранейшыя адклады там крышку перамяшаліся, штосьці там трапіла ў пласты жалезнага веку. Ну, это класічная такая гісторыя. Ну так. Вось. Але мы дакладна можам сказаць, што пахаванне вельмі багатае. Там больш за 200 пласцін з рабрын лася з праробленымі адтулінамі, падвескі ёсць з іклаў жывёл. Вось. І калі вось мы даследавалі гэтыя пласціны трасалагічным метадам, это метад, который дазваляе паглядзець на сляды, которые застаюцца, мы дакладна можам сказаць, што гэта кремень, яны зроблены кремянём. І найбольш верагодна, што гэта не проста нейкія пласціны, а гэта нейкія нашыўкі на вопратку. І вот калі мы даследавалі у мінулым годзе жытло, мы знайшлі такую самую пласціну. Яна захавалася ў вогнішчы, так? Яна кальцынаваная, але захавалася. Знайшлі яе ў вогнішчы. І мы зрабілі дату па гэтаму вогнішчу, па вуглях. І атрымалася, што дата синхронна з гэтым пахаваннем. Гэта значыць, што чалавек жыў, хутчэй за ўсё, можа нават у гэтым жытле, на гэтай пляцовачцы, а пахавалі яго на гарадзішчы. Ну, менавіта на гэтай самай высокім пагорку на гэтай выспе. Другое пахаванне, которое там было знойдзена і прадатавана, гэта кола культур шнуравой керамікі, позні неаліт. Была знойдзена побач цукерка. Ось, і у нас ёсць і ДНК-аналіз, і датыроўка. І самае апошняе гэта пахаванне эпохі ранняга жалезнага веку, которое было датавана, так? Гэта днепрадвінская культура. Апрача гэтага там ёсць яшчэ шэраг пахаванняў, так? Але наколькі я зразумеў, генетыкі не датавалі іх, бо вельмі верагодна, што гэта крышку пазнейшае, это сярэднявечнае пахаванне, таму было прынята рашэнне іх не датаваць, бо там і стан захавання косткі вельмі добры, і ўсё такое, там візуальна, як бы, нейкія рэчы былі бачны. І вось у гэтым годзе мы аднавілі там раскопкі на нейкім новым участку незакранутым, каб менавіта паглядзець і ўдакладніць стратыграфічныя моманты. І вось нам пашэнціла, мы у першым жа квадраце знайшлі парэшткі чалавека, вельмі неглыбака. І што самае цікавае, яны таксама знаходзіліся не ў анатамічным складзе, яны парушаныя. Гэта значыцца, што найбольш верагодна яны трапілі ў пласты з больш ніжэйшых адкладаў. І таму вось у нас вялікія спадзяванні на тое, што мы здолеем атрымаць новую дату і нават, это ізноў жа спойлер, у нас будзе ДНК-аналіз. І гэта значыць, што ў наступным годзе зноў паедзеце туды і зноў будзеце збіраць, магчыма, валанцёраў, і можна будзе трапіць і туды нешта дапамагчы вам і паглядзець на гэта ўсё, правильно я разумею? Ну, канешне. Это вельмі сталая экспедыцыя. Мы працуем з канца ліпеня па пачатак жніўня. Там 3 тыдні працы. Ну і ізноў жа спойлер, можна трапіць будзе і сюды, бо тут будзе таксама працяг даследаванняў. Таксама у канцы верасня каб змерзлі ўсе. Мы крышку зменім падыход, бо экстрым-экспедыцыя павінна быць толькі адна. Мы і так зрабілі шмат, і ввогуле нам надвор'ем вельмі пашанціла. У наступным годзе, я думаю, што мы ўсё ж такі пасунемся на летні сезон. Ты, дарэчы, вось пра гэтыя два помнікі ты распавёў зараз пра Клішына і вось Агова. Мне цікава, а што табе цікавей, вось табе як археолагу, усё ж капаць тое, што 400 000 гадоў, ці калі можна зрабіць ДНК-аналіз і там знойдзены чалавечак? Слухай, археалогія гэта заўжды, калі археолог пачынае нешта капаць, для яго это заўжды таямніца. І самае галоўнае, гэта тая таямніца, которую ты спрабуеш раскрыць. Гэта як дэтэктыў. Ты прыходзіш і пачынаеш там даследаваць і высвятляць, а хто ж з'яўляецца забойцам, так? Напрыклад. Тое самае і тут. Кожен з помнікаў цікавы па-свойму. У кожнага з помнікаў ёсць велізарныя перспектывы на будучыню, так? Калі казаць пра Клішына, то
гэта ўсё ж такі больш такі помнік арыентаваны на эпоху мезаліта, неаліта, так, але там ёсць антрапалогія, там як бы ёсць выхад на чалавека. Так. Ось, але памятаеш, што я табе казаў, што тут магчыма не выключана. Так. Таму Ладно. мы як бы ідзем у адным кірунку, так, што там, што тут. Там мы ўжо знайшлі, тут мы спадзяемся знайсці. Ну і тым больш ты казаў, што там не глыбока і адразу трапілі. Так? Ну, Вось як... Не, пачакай, там таксама, там на пластаванні, там больш метра глыбіня, мы там... ладно. Там больш метра, там не таксама непроста. Вот, напрыклад, вот там, калі мы капалі жытло, там глыбіня была 1,20 м, падаецца, 1,30 м нават, вось, вельмі, ну, так, ну, зусім не 40 сантиметраў, да, так, вот, так, як мы капалі. На гарадзішчы мы таксама не скончылі раскоп, бо мы спыніліся на глыбіні, падаецца, 0,9 метр, вось так, і это яшчэ не канец. Вось там можа быць да 2 метраў глыбіня даходзіць. І ў мяне апошняе пытанне, я яго задаю вось археолагам, мне не шмат было археолагаў вось у падкасці, але мне цікава, куды археолагі раяць паехаць, якія музеі, паглядзець, ці, магчыма, не музеі, магчыма, гарадзішчы нейкія ў Беларусі. Вось што б ты параіў паглядзець, не архітэктурная Беларусь, якую там шмат мы бачым у інстаграмах, тыктоках, а магчыма, вось археолог, асабліва археолог, які капае там вось мезаліт, палеаліт, што ты можаш параіць там еду хаця б 2-3 месцы, куды б варта прыехаць, акрамя Агова, акрамя вось гэтай прыгажосці? Ну, ведаеш, такіх помнікаў вельмі шмат, але, ну, зноў жа, звычайнаму чалавеку можа быць складана уявіць сабе, а што такое помнік археалогіі эпохі каменнага веку. Ты прыходзіш проста на бераг ракі, у цябе там рэчка, схіл нейкі, і ты нічога не бачыш. Вось. Але вось, калі казаць пра тыя самыя Юравічы, так, там вельмі класная сістэма вось вот этих лажбін і пагоркаў, аўрагаў, вот этих, которые захаваліся. І там можна пахадзіць і уявіць сабе, як выглядалі тыя мясціны у часы палеаліту. Это раз. Па-другое, там знаходзіцца адно з самых буйных пэўных гарадзішчаў, так, Юравічы, которые даследавалі іх вельмі доўгі час. Вось. І это ўсё як бы прям побач. Это, ну, адзін помнік фактычна ўпісаны ў другі, таму, ну, на гэтым месцы, канечне, раю і паглядзець, і пахадзіць там проста вельмі прикольна. Я ведаю, што там ёсць вельмі нядрэнны школьны музей, который можна наведаць. І вельмі складана. Лета, ну, калі звычайна летам недзе ездзіш, і колькі разоў быў, і столькі разоў не трапляў, таму што ён быў зачынены, але так, я пра яго вельмі шмат чуў, там міныты з-за мамантаў. Так, вось, ну, гэта, пэўна, першы момант, который можна паглядзець. Вот прям каб візуальна вот чалавек адчуў, як это магло выглядаць, і што это такое, то, канечне, это Юравічы. Вот. Ну, это першае, правда, што ў галаву прыйшло. Не, ну добра, ну і, безумоўна, канечне, вось цяпер сюды можна прыехаць, таму што у Агова. Ну так, можна, але, ну, ізноў жа, тут трэба крышку асцярожным быць, бо ўсё ж такі это сцены велізарныя, і тут, ну, калі чалавек не ведае, то, ну, трэба быць асцярожным у любым выпадку. Мне яшчэ ўсё, я яшчэ падумаў, што вам яшчэ класна, тым, хто займаецца там рознымі мезалітамі, палеалітамі, тое, што складана прыйсці вось гэтым чорным археолагам, нешта гэтым знайсці, выкапаць і збегчы. Ну так, а тут, ведаеш, тут увогуле пытанне, што, пэўна, чалавек не зразумее, што трымае ў руках. Так. Дзякуй вялікі за гэтую экстрэмальна халодную размову, прабач, канешне, што так. Вось, вельмі цікава, насамрэч, вельмі шмат інфармацыі, і пра Агова больш цяпер зразумела, што гэта сапраўды не жартачкі, а нешта сур'ёзнае і гэта падручнікавае ў будучыні хуткай. І вельмі класна, што сказаў, што хутка ўжо з'явяцца і вынікі даследаванняў, і музейныя экспанаты. Вось, дзякуй вялікі яшчэ раз. Дзякуй, што даехаў, бо, як вядома, экспедыцыя экстрэмальная, і падкаст таксама такі, да? Бо, дарэчы, зараз у нас уже колькі? Амаль гадзіна ночы. Гадзіна ночы і каля 2 градусаў. Дзякуй вялікі, што глядзіце нас, і дзякуй вялікі ўсім
патронам, якія данацяць нам на тое, каб выходзілі новыя выпускі. Усё мы мёрзнем таксама дзякуючы вам. Як гэта называць? Не дзякуючы вам мёрзнем. Ну, карацей, мы вельмі стараемся. Вось. Дзякуй яшчэ раз. Да, дзякуй усім. Да пабачэння. Да пабачэння.